Дзень добры, шановныя дэлегаты Координаційної ради 4-го скликання. Передусім хотів би повіншувати усіх собранням з таким активним уділом. Це наше перше агульне посідження. На гэтым посідженні сформований порядок дня, і він складається з одного пункту. Це обрання спікера Координаційної ради. На дадзены момент у нас поступило 2 кандидатуры, и будем их заслуховывать у отповедности с регламентом. Но только единое, что нагадаю, что обрание спикера проводится в отповедности с пунктом 4.1.6 статута Координаційної ради, и сегодня на посідженні мы заслухаем кандидатов, и непосредственно после того, как закончится посідження, секретаріат виставить кандидатури на голосування. Я хотів би пропонувати регламент для першого пункту порядку дня. Виступи кандидатів на посаду спікера до 10 хвилин. Після цього буде блок у обміркування кандидатур. Після кожної кандидатури це буде однольковий підход. Виступи у обміркування кандидатів до 3 хвилин. Це не питання, це те, що ви хотіли б сказати відносно їх самих або їх програм озвучених. Далі блок з питаннями і відказами. На озвучування питання відводиться 2 хвилини, і на відказ на питання кандидату спікера дається 3 хвилини. Так як у нас інших пунктів порядку дня нема, то буде пункт «Розне», він традиційний, там всі ті обв'язки, які є від фракції, може бути які виступи по інших питаннях порядку дня пропанови, можна буде озвучити. Так само у «Розним» пропановок, щоб виступи були не довше за 3 хвилини, і агульний підход до кожної фракції, щоб ми дали рівну можливість для виступів і задавання питань по 3 чоловіки від фракції. Тобто, звісно, коли буде більше жадаючих, ми можемо протягнути це обміркування, але буду сочити, щоб відбувалася рівність у дочиненні до кожної фракції, і так само повна черговість. Виступи по принципі піднятої руки. Я вже бачу тут зараз 4 піднятих руки. Коли ласка, колеги, коли це не тичиться пропонованого порядку дня, перенесіть свої заяви або виступи у розділ «Розне». Там все можна буде озвучити. Коли тичиться першого пункту порядку дня, то тоді буду давати слово. Коли ласка, бачу Mission Democratic Forces in Ukraine. Ви у вас перше. Доброго дня, я Світлана Шатіліна, фракція АГП, і я написала у чат, ми підготували від фракції наші питання, саме процедурне, і це питання наступне. Кандидат на посаду спікера вилучається фракції або ініціативної групи не менше, як за 6 делегатів. Чому ми маємо саме гэтых кандидатів на спікерів? Хто несе за їх вилучення політичну адказність? Чому не був обвешчений час для вилучення кандидатів на посаду спікера? Він був у чаті нарада фракції, але я, як кандидат, який вперше приймає уділ у фракції, технічно не знала, що ми маємо цю інформацію від 17 червня кудись поширити і це обговорити. Які фракції, які делегати вилучили гэтых кандидатів? Тобто, от наші там 7 питань, 8, які ви можете бачити у чаті, вони саме стосуються процедури вилучення кандидатів на спікерів. Дякую. Дякую, Вілікі, за озвучене питання. Формально вони тичаться першого пункту порядку дня. Це питання, які були зв'язані з процедурою. У мене просьба до секретаріату дати коротко відказ по этих питаннях. Так, все
прапановы і аб'явы публікуюцца зараз у нарадзе фракцыі. Пасля сённяшняга дня все будуць даданы ў канал анонсы і галасаванне, так як фармальна да сённяшняга першага паседжання яшчэ працуе Коордынацыйная рада трэцяга склікання, але у межах пераемнасці мы не будем ствараць новы канал анонсы галасавання, мы дададзім новых дэлегатаў новаабраных і выдалім старых. Таксама так адбудзецца і з агульным чатам Коордынацыйнай рады. Адзінае, што будзе створана новая нарада фракцыя, она уже была створана, і там вот з'яўляюцца все анонсы і аб'явы. Мы зрабілі аб'яву яшчэ нават по просьбе спікера Коордынацыйнай рады трэцяга склікання, нават раней яшчэ за заканчэнне галасавання. Можна адказваць на пытанні, які напісаны? Мы іх ужо сфармулявалі, просто по пытанням. Добра, я могу адказаць, калі трэба, Юрась, могу хутка адказаць. Вельмі коротко, тому што... Добра. Чаму мы маем гэтых кандыдатаў? Таму што іх высунулі адпаведныя фракцыі. Адпаведна, фракцыя каманды Латушкі Руху за свабоду і фракцыя Ваш голас. Хто нясе за іх вывучэнне палітычную адказнасць? Адпаведныя фракцыі. Чаму не быў абвешчаны час для вывучэння кандыдату на пасаду спікера? Гэта было абвешчана, і дэдлайн быў да сённяшняга 17:00 па варшавскім часе. Якія фракцыі, якія дэлегаты вывучылі? Так, это уже было, калі адбылося вывучэнне гэтых кандидатов. Ну вот до 17:00 сёння можна паглядзець у формах, калі фракцыі запоўнілі гэтыя формы. Праз якія каналы, калі ўсе дэлегаты КР былі праінфармаваны пра гэтых кандыдатаў, іх праграмы спікераў. Праграмы спікераў нам не дасылалі, а інфармаваны былі праз нараду фракцыю, таксама публічны канал Коордынацыйнай рады, на якіх рэсурсах ёсць праграмныя дакументы кандыдатаў, іх няма. Як усе дэлегаты маглі паглядзець праграмы спікера. Праграм няма. Дзякую. Дзякую вялікі, адказы прагучалі. Наступная рука у меня тут па чарговасці Дмітрия Щегельского, калі ласка. Толькі ізноў-такі, калі это тычыцца першага пытання парадку дня. Вітаю усіх. Вітаю спікера, кандыдатаў на спікеры. І гэта пытанне па парадку дня. Пропанова от фракции «Беларусь дзеяння» внести в порядок дня другое пытание, принять заяву по белорусам, трагичным выпадке, який отбылся, загинула женщина, пострадали 8 деток, як мы ведаем, и фракция мае проект, який дашлють, Юрась Зінкович спонсор, коспонсор Щегельський. І ми лічимо необхідним на трагічний випадок відреагувати. Дякую. Дякую вялікі за агучену прапанову. Так, пытанне тычыцца фармавання парадку дня. Наколькі мне вядома, парадку дня фармаваўся за некалькі дзён да паседжання, і па ім адбылось галасаванне. Мы на созвонах, ну, Дмитрий тут, напомню, впершыню, прынамсі, у папярэднім скліканні не быў, у нас няма практыкі унесення пунктов порядок дня непосредственно падчас созвона, тому що это потребує, коли это потребує голосування, то чисто технічно это зробити немагчыма. Моя пропанова озвучить эту заяву у разделе «Розное», и после этого ваша фракция ее может выставить на голосование в отповедности со стандартной процедурой. То есть тут вы в своих правах ничего не стратите, вы сможете ее озвучить, вы сможете ее вынести на голосование так, как по той процедуре, якой у нас отбывается голосование. Юрий, нет, не задовольняю, Юрий, я распавяду, чым сутнасць Коордынацыйнай рады, як парламента рэагаваць хутка на падзеі, якія маюць палітычнае ўздзеянне на грамадскі сэнс. Гэтая падзея, гэта немагчыма предугадаць такія падзеі, якія атрымліваюцца хутка. Больш за тое, мне падаецца, што не будзе ніякіх дэбатаў аб тым, каб выразіць субалезнаванне беларусам, якія пацярпелі, і выказаць пазіцыю. Мы спрабавалі праект даволі такі, каб не вызваў спрэчак, мы разумелі, што гэта, і прапаную унесці такія папраўкі, калі вось адбываюцца падзеі, асабліва трагічныя, якія патрабуюць палітычнай рэакцыі хутка рабіць гэта, не гледзячы на тое, што не было
традиции такой парламентской до сих пор. Я абсолютно згодны. Пытання ў працэдурах і галасаванне адбудзецца паводле працэдуру так хутка, наколькі вы здолееце выставіць гэты документ, перадаць сакратарыят для выставлення на галасаванне. Это можна зрабіць літаральна вось у гэтыя хвіліны, так як з моманту адкрыцця паседжання ваша фракцыя ўжо афіцыйна з'яўляецца часткай працоўных органаў ці органаў, якія фармуюць каардынацыйную раду, таму вы валодаеце ўсімі правамі, якія надзелены статут. Все залежыць ад вас. Агучыць змест вы атрымаеце слова, выставіць на галасаванне вы можете літаральна зараз, перадаўшы сакратарыят. Дякуй. Мы пераходзім да наступнай рукі. Аліса Рыжыченко, калі ласка. Добрый день всем делегатам. Алиса Рыжыченко, фракция «Европейский выбор». Я прошу секретариат зафіксаваць, што 6 чэрвеня нашай фракцыі быў выказан вотум недавера да Александры Мамаевай. Мы таксама звяртались у сакратарыят і камісію па статуту, але не атрымалі ніякага адказа о магчымасці Александры прымаць сёння удзел у сённяшнім паседжанні. Таму мы лічым немагчымым яе удзел у сённяшнім паседжанні, пакуль не будзе выяснена і дан адпаведны адказ со стороны камісіі па статута і сакратарыята. Дзякуй. Дзякуй вялікі, спадарня Аліса, але памятаеце, я прапаноўваў ўсё ж такі пытанні, звязаныя з першым пунктам парадку дня, і калі ласка, у нас есть процедура, по ее тоже ситуация не первый день тягнется, вы можете быть на связи с секретариатом. И... Секретариат не дае адказу. Мы даслали 6 і 8 чэрвеня запыт у секретариат. Мы таксама гэта ставілі ў копію спікеру, які дзейнічаў да сённяшняга дня, але мы не атрымалі адказа. Ужо было шмат часу, каб атрымаць нейкі адказ, ці можа сакратарыят разглядаць гэта, ці не можа, але ніякага адказа не было. Таму мы лічым немагчымым удзел Александры Мамаевай у гэтым паседжанні, пакуль мы не атрымаем афіцыйны адказ. Як далей будзе разглядацца гэтая сітуацыя? Дзякуй. Я тебе два слова скажу, что позбавление права займать место в координаційній раді не належить вашей фракции и вашему выборчему списку. Треба вивчити статут. І калі ласка, ще я вивчила статут, пробачте, але делегат, мандат починає дзейнічаць з сённяшняга дня. Вотум недавера быў вынесены 6 чэрвеня. Вы мелі магчымасць вынесці это пытанне ў парадак дня, калі выносілись пытанні, і тады зараз вы трактуеце статут у якасці каго, прабачце, Юрый? Одного з автораў апошняй версіі. Вы уваходзілі ў камісію па статуту, які мы адпраўлялі запыт? Я займалась распросом. Калі ласка, давайте на этом пытанне закрыем. У кожным разе яно не ў парадку дня. Тому я гэтую таму... Я прашу унесці ў секратара гэта у протокол паседжання. Добра. Наступны Роман Кістяк. Добрый день, коллеги. Меня слышно? Так. Живет Беларусь. У меня вопрос и мнение по первому пункту. Самый главный вопрос, самое главное то, что сформирована эта повестка дня с серьезными нарушениями, пороками в соответствии со статутом. В общем-то, эти пороки, которые невозможно сегодня устранить. В соответствии с новой редакцией статута, которую мы видим, кстати, редакция статута менялась. На выборах была одна, сейчас вывешена другая. Некоторые положения изменились, тоже вопрос. Значит, в соответствии с этой редакцией статута, вообще надо выяснить, где актуальная редакция статута. Во-вторых, так как вот было указано, значит, в статуте, полномочия начинаются сегодня. Поэтому непонятно, каким образом была сформирована эта повестка дня заранее, до сегодняшнего дня, потому что и полномочия делегатов, и полномочия нарада фракций, и полномочия других каких-либо структур Координационной рады 4-го склада, в общем-то, начинаются с сегодняшнего дня. Но мы в пункте 1
повестке дня видим дебаты кандидатов, которые выскочили как черти из табакерки. Заранее, да, было проинформировано, но эти кандидаты были выдвинуты с нарушением, с пороком, юридическим пороком. Эта повестка была сформирована с пороком. Поэтому мое предложение обсудить всеми делегатами, обсудить этот вопрос, потому что мы закладываем серьезные, с самого начала, с первого заседания, серьезные проблемы юридические. Предложение такое, что обсудить, в общем-то, познакомиться, поприветствовать склад 3, склад 4 и формировать уже на следующее заседание нормальную повестку дня. Заранее обещать. Более того, секретариат не имеет права в соответствии с статутом решать такие существенные вопросы. Они должны быть сформированы надлежащими органами в соответствии с статутом, не секретариатом. Поэтому предложение такое, и я считаю, и наша фракция считает, что необходимо реформировать секретариат серьезным образом. Мы уже видим, что все эти проблемы, которые были в Координационной раде второго состава, и те, что вот, я наблюдал извне третьего, все перенесены уже сейчас. Вот начало очень плохое. Дякую, живе Беларусь. Дякую за прапанову. Тут на моє приватне міркування, на жаль, агучений мікс і юридичних, але до кінця не відсилаємих до яких конкретних пунктів статуту оцінок і політичних оцінок. Тому, напевно, в дадений момент прийняти яке рішення буде затруднительно на гэты конт, але прапанова была агучена и, я думаю, почута удзельнікамі. Калі ласка, наступны у нас... Я могу уточнить, Юрась, в предыдущей редакции, которая была на выборе, которая была до вообще формирования рабочих групп, пункт 3.7 было раньше, его не было, он пропал, а сейчас он появился, то есть необходимо разобраться с статутом, на основании какого статута мы работаем, понимаете? Такой бардак не может быть. И, в общем-то, я не могу ссылаться на нормы статута, потому что непонятно, какая редакция статута действует. В этом серьезная проблема. Все детали мы представим в письменном виде. Так, дякую. Я думаю, что это будет наилепшее решение. У меня просьба до секретариата переслать у нараду фракции спосылку на актуальную версию статута, для того, как представник фракции Об'єднана громадянська платформа мог сформулювати, як він заявив, в письмовому вигляді свої пропанови. Калі ласка, наступна рука у нас... Меня. Да, калі ласка. Так, всем витанечки, всех поздравляю с выборами. Значит, коллеги, у меня такое предложение. Я вижу, что сегодня заседание не готово так, как всем хотелось бы большинству, поэтому у нас с вами два варианта всего. Первое. Сейчас все просто заявляют то, что им надо внести в протокол, чтобы потом все это удоклонить, просто чтобы не марновать час. Ну, реально. А Юрий, как и профессиональный спикер, прекрасно умеет корректно все это дело вносить, никого не задевая, не оскорбляя. Никакие зауваги по принципу детки, там еще что-то. Давайте мы все это оставим на потом. В ближайшие дни мы собираем нараду фракций и готовим второе заседание по-человечески. Если у кого-то есть претензии на то, что их кандидат не был выдвинут в секретари или еще что-то, но они принимаются. Окей, мы очень долго собирались, и я тут согласна со многими, кто уже высказывал какие-то свои мнения, и по нашей вине в том числе. Когда нет какого-то конкретного чата ЛПРов, да, там лидер фракции плюс его заместитель, на котором в обязательном порядке от фракции кто-то присутствует. Вот просто сегодня, окей, значит, у нас дата старта, мы ее фиксируем. Если у нас не получается, потому что мы уже 23 минуты разговариваем, ни к чему не придя, значит, мы фиксируем сегодня все те претензии, которые есть. Прям просто фиксируем. У нас же сегодня Андрей Караулов, да? Значит, секретарь. Все, дальше это все лайнапом выкладывается в нараду фракций, доводится до нарады фракций, потому что мы с вами будем тупить, тормозить и ничего не делать, пока у нас не будет выбрано 2 человека. Даже 3, я бы сказала, но 3 это позже чуть-чуть. Первое, это все-таки, да, спикер, и второе, это глава секретариата.
И тогда уже будет с кого спрашивать. Сегодня не с кого спрашивать вообще. Сегодня передаются дела. Нам просто важно грамотно передать дела. Вот у меня такое предложение, поэтому я, собственно, там, высказывайтесь. Дальше я предлагаю никаких голосований, мы все равно сегодня ничего толкового не сделаем, потом все переругаются и будет обида друг на дружку. Всё. Так, Спасибо. дякую велькі за прапанову. Мы так і не можем перайсці до першого пункту порядку дня, які був зацверджены асобна рашэннем дэлегату. Але я спадзяюся, што ў хуткім часе гэта адбудзецца. Я зафіксую две паднятыя рукі, на гэтым мы подводзім рысу. Это Юрай Занкович выступ і выступ Евгена Караулова. Это ў таком папярэднім разглядзе першого пытання. І пасля мы перайдзем до гэтага пытання, якое, нагадаю, было зафіксавана ў парадку дня агульным галасаваннем дэлегатаў Координаційнай рады 4-го склікання. Калі ласка, Юрай Занкович. Дякую, спадар старшыня. Добрый дзень, шановныя калегі. Віншую всіх з пачаткам працы, з вынікам выбараў. Мне крышачку дзіўна чуць зараз прэтэнзіі да нарады фракцыю, калі, наколькі я бачу, все, хто хацеў, на раде фракцыі прымалі ўдзел. Чат нарады фракцыі сфармаваны, калі не памыляюся, 2 тыдні таму. Все, хто хацелі, там былі, все, хто хацелі удзельнічалі в абмеркаванні. Так, сапраўды, была праблема з версіяй статута. Яе ўдалося выправіць, таму што аказалася, што стары сакратарыят на сайце не абнавіў версію статута, але у всіх фракцыяў ёсць доступ да тэчкі дакументаў на Google Drive, і там ёсць актуальныя версіі ўсіх дакументаў. І, шановныя калегі, я просто, каб мы сапраўды эканомілі час всіх, прашу вас вывучыць эти дакументы хаця б да наступнага пасяджэння і прыходзіць на пасяджэнне падрыхтаванымі. Вось, што датычыць прэтэнзій да того, хто што там вылучылі, не вылучылі кандыдатаў, спадар старшыня, можа такая прапанова, можа быць сапраўды, што называецца, з залы просто, калі фракцыя хоча да вылучыць яшчэ кандыдатаў, дазволіць в якасці выключэння, паколькі неарганізаваныя падышлі некаторыя фракцыі да пасяджэння, дазволіць вылучыць кандыдатаў і тады правесці дэбаты і сёння выбраць старшыню. Вось. І я все ж таки настойваю на заяве, на тым, каб мы сёння не адкладалі гэта на просты дзень, на наступнае пасяджэнне. В розным я прадстаўлю эту заяву і прашу выставіць ее таксама на галасаванне. У чаце я эту заяву да ўвагі всіх апублікаваў. Дзякую вялікі за ўвагу. Дякую вялікі. Адносна заявы, як я ўжо сказаў, галасаванне можа распачацца літаральна бліжэйшую гадзіну. Тут нема ніякага адкладання на наступны тыдзень. Это наши такія працэдуры, што галасаванне цягнецца 24 гадзіны онлайн праз Google форму. Так, апошні выступ по гэтай тэме у Евгена Караулова, і калі ласка, перайдзем да парадку дня. Так, дякую вялікі, Юрай Занкович. Больше вы сказали, что я хотел сказать, потому что у людей, и особливо у глядачоў, які там не знаёмы з внутренними процедурами, могло такое быть мыльное адчуванне, что все не по правилам, хотя на самой справе все отбывается згодна со статутом, все были информованы, всем все досылали, намагаліся, зараз досылалася у больше у нараду фракцию, на почту досылалась информация вся, и были все проинформованы про термины, про течки, про наши документы, и где это что знаходится, и заўжды намагаемся подписать, что калі ёсць нейкія пытанні, калі ласка, звяртайцеся у сакратарыят, зусім дапаможам. Дякую. Дякую вялікі. На гэтым такую уступную частку лічыць завершанай. Калі ласка, была магчымасць выступа і у Романа, і у місці... Есть процедурный вопрос существенный. Калі ласка, трэба было вкладаць это все в один выступ. Бо пытанняў можа быць шмат, але у нас ёсць парадак дня, і да якога мы пераходзім. Так, у нас пункт 1. Гэта прэзентацыя кандыдатураў на пасады спікера. На дадзены момант, ізноў-такі праз форму, арганізаваную сакратарыятам, у нармальным працэдурным парадку у нас поступила 2 кандыдатуры. Это Артём Брукан ад фракцыі «Коаліцыя Латушкі» і «Рух за свабоду». Таксама Андрей Колас ад фракцыі «Ваш голас». Парадак поступлення кандыдатураў быў такі, як я агучыў прозвішча.
Тому першим слово для виступу я хотів би предоставити Артему Брухану, і у відповідності з регламентом, який був пропонований, на це є ровно 10 хвилин. Коли ласка, господар Артем, вам слово. Паважаны старшыня паседжання, паважаныя дэлегаты і дэлегаткі каардынацыйнай рады, паважаныя гледачы. Калі я стаў спікерам каардынацыйнай рады трэцяга склікання, гэта адбылося ў адзін з даволі складаных момантаў у гісторыі каардынацыйнай рады. Пасля знікнення маей папярэдніцы Анжэлікі Мельнікавай перад каардынацыйнай радай паўсталі сур'ёзныя выклікі. Узніклі пытанні адносна далейшай працы рады, яе ўстойлівасці і здольнасці выконваць свае функцыі прадстаўнічых органаў. У той момант я ўзяў на сабе адказнасць за старшынства УКР як антыкрызісны спікер. І галоўнай задачай было не проста пераадолець крызіс, а захаваць каардынацыйную раду як дзеяздольны і легітымны інстытут. Я лічу, што нам гэта ўдалося, бо я бачу шмат тут чальцоў яшчэ мінулага склікання, які былі чальцамі мінулага склікання каардынацыйнай рады. І я лічу, што гэта ўдалося, бо рада працягнула працу, прымала рашэнні ў інтарэсах Беларусі і беларускага грамадства, прадстаўляла беларускае грамадства на міжнароднай арэне, лабіявала інтарэсы беларусаў за мяжой. І нягледзячы на ўсе цяжкасці, КР не спыніла сваю працу. Мы працягнулі праводзіць слуханні і агульныя паседжанні, ажыццяўляць грамадскі кантроль над задзейнасцю аб'яднанага пераходнага кабінета і забяспечылі падрыхтоўку да наступнага этапа развіцця каардынацыйнай рады, гэта чарговыя выбары, дзякуючы якім сёння адбываецца гэта паседжанне. За гэты час нам таксама ўдалося зрабіць шэраг важных крокаў для інстытуцыянальнага развіцця каардынацыйнай рады. Гэта стварыць бюджэтную камісію, арганізаваць справаздачы камісій, правесці публічнае слуханне аб'яднанага пераходнага кабінета напярэдадні канферэнцыі Новай Беларусі і кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, падрыхтаваць і правесці выбары ў каардынацыйную раду 4-го склікання. Такім чынам, мы не толькі захавалі каардынацыйную раду ў крызісны момант, але і зрабілі яе больш устойлівай і лепш падрыхтаванай ужо да будучых выклікаў. Але захаваць КР гэта быў першы крок. За мінулую кадэнцыю я пабачыў, што гэты інстытут мае патрэбу ў далейшым развіцці і ўзмацненні. Мы здолелі забяспечыць устойлівасць, цяпер нашай агулам задачай павінна стаць павышэнне яе ролі і ўплыву як унутры дэмакратычных сіл, так і на міжнароднай арэне. Менавіта таму я вылучаю шэраг ініцыятыў, якія, на маю думку, павінны стаць прыярытэтам для каардынацыйнай рады 4-го склікання. На маю думку, роля КР у сістэме дэмакратычных сіл павінна быць павялічана. Як прадстаўнічы орган, абраны беларусамі, на прамых выбарах каардынацыйная рада павінна мець не толькі кантрольныя функцыі ў адносінах да аб'яднанага пераходнага кабінета, але і большы ўплыў на яго фармаванне. Таму я выступаю за абмеркаванне рэформы, якая дазволіць каардынацыйнай радзе удзельнічаць у прызначэнні часткі прадстаўнікоў аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта дазволіць узмацніць падсправаздачнасць выканаўчых структур перад прадстаўнічым органам і забяспечыць больш збалансаваную сістэму ўзаемадзеяння паміж ключавымі інстытутамі каардынацыйнай радай і АПК. Асобнай задачай для новага склікання я таксама бачу далейшае ўзмацненне міжнароднага прадстаўніцтва каардынацыйнай рады. За апошнія гады нам удалося стварыць і замасаваць прысутнасць КР у парламенцкай асамблеі Рады Еўропы, Кангрэсе мясцовых і рэгіянальных органаў улады Рады Еўропы, парламенцкай асамблеі Еўронест і шэрагу іншых міжнародных парламенцкіх пляцовак. Цяпер неабходна зрабіць наступны крок – інстытуалізаваць працу дэлегацыі КР у парламенцкай асамблеі АБСЕ, забяспечыўшы яе сістэмны і пастаянны характар. А таксама лічу неабходным пачаць сістэмную працу па наладжванні супрацоўніцтва з паўночнай радай, Nordic Council, і парламентамі краін паўночнай Еўропы. Для Беларусі надзвычай важна пашырыць кола міжнародных партнёраў. І важным накірункам павінна стаць развіццё двухбаковых адносін з парламентамі дэмакратычных краін. Каардынацыйная рада павінна быць не толькі прадстаўнічым органам, але і партнёрам, якога паважаюць у міжнародных парламенцкіх і міжпарламенцкіх структурах. Разам з тым, я добра разумею, што каардынацыйная рада аб'ядноўвае людзей з рознымі палітычнымі поглядамі, прыярытэтамі і падыходамі, што, дарэчы, сёння ўжо бачна. Менавіта таму я лічу надзвычай важным, каб усе значныя дакументы і рашэнні перад галасаваннем праходзілі паўнавартаснае абмеркаванне менавіта на агульных паседжаннях. Як спікер я буду заклікаць усе фракцыі шукаць кампрамісы, весці дыялог і улічваць пазіцыі адна адной. Я гатовы садзейнічаць такому дыялогу і выступаць гарантам таго, каб голас кожнай фракцыі быў пачуты.
Координаційна рада застаецца найважнейшым прадстаўнічым інстытутам беларускіх дэмакратычных сіл. Яе сіла заўсёды будзе залежаць ад нашай з вами здольнасці працаваць разам, нават тады, калі мы не ва ўсім згодныя паміж сабой. І я таксама перакананы, што мы павінны думаць не толькі пра супрацу ў межах унутры координаційнай рады, але і пра тое, як Беларусь, як дзяржава можа выйсці з глыбокага палітычнага крызісу. Мы бачым, што ў розных краінах свету, напрыклад, сёння, зараз у Венесуэлі ў пэўны момант становіцца магчымым дыялог паміж уладай і апазіцыяй. Нават на Кубе пачынаюцца эканамічныя рэформы, якія могуць прывесці далей у палітычных зменаў. Я ўпэўнены, што такая магчымасць з'явіцца і ў Беларусі, бо сітуацыя ў нашым рэгіёне развіваецца вельмі хутка. Наша задача ўжо сёння рыхтавацца да гэтага моманту. Я бачу шлях выхаду з палітычнага крызісу Беларусі праз нацыянальны дыялог і круглы стол з удзелам прадстаўнікоў дэмакратычных сіл і прадстаўнікоў функцыянальнай улады. І я перакананы, што даволі хутка Беларусь прыйдзе да перамоў аб выхадзе з палітычнага крызісу. І калі гэты момант настане, координаційная рада павінна быць гатовая выступіць прадстаўнічым органам дэмакратычнай часткі беларускага грамадства у гэтым перамоўным працэсе. Быць актарам за круглым столом. Гэты мандат, бо гэты мандат мы атрымалі ад нашых выбаршчыкаў. Менавіта УКР павінны выпрацоўвацца пазіцыі дэмакратычных сіл для такіх перамоў. Менавіта тут УКР мы павінны шукаць агульныя падыходы і часам кампрамісы, каб у патрэбны момант быць гатовымі прадстаўляць інтарэсы беларускага грамадства. Я перакананы, што нашымі галоўнымі мэтай павінны заставацца захаванне і ўмацаванне незалежнасці Рэспублікі Беларусь, недапушчэнне яе паўнавартаснага ўцягвання ў вайну, вызваленне палітычных зняволеных, спыненне рэпрэсіяў, дэкрыміналізацыя грамадскага жыцця ў Беларусі і правядзенне дэмакратычных зменаў у краіне. Заклікаю разам працаваць над гэтымі задачамі і разам умацоўваць координаційную раду як інстытут неабходны для будучыні Беларусі. Я ўдзячны сябрам і сяброўкаў коаліцыі «Латушка» і «Рух за свабоду» за тое, што вы вылучылі мою кандыдатуру на пасаду спікера координаційнай рады 4-го склікання. Запэўнюю вас, паважаныя дэлегаткі і дэлегаты, што буду адказна і сумленна працаваць у інтарэсах нашых выбаршчыкаў, а таксама рабіць усё для ўзмацнення нашага агульнага дэмакратычнага інстытуту координаційнай рады. Звяртаюся з просьбай падтрымаць мяне на выбарах на пасаду спікера координаційнай рады 4-го склікання. Дзякуй. Дякую, вялікі спадар Артём. У час выступ уклаўся. Зараз тады пераходзім да другого блоку. Это ацэнка того, што было вами пачута. Таксама, можа, нейкія завагі, прапановы, каментары па праграме. Гэта не блок пытанняў. Тут вы маеце права, шановныя дэлегаты, аднесціся да таго, што презентовал Артём Брухан. Нагадываю, что по регламенте у нас на гэта выделено до 3 хвілінаў на кожны такі выступ. Калі ласка, першая рука Роман Кисляк. Артём, спасибо за выступление. Я хотел спросить, а как вы относитесь вообще к принципу правового государства, верховенству права и к тем проблемам, которые мы вот прям с начала первого вот этого заседания увидели? То есть насколько мы можем игнорировать процедуры и вообще требования разума по поводу организации работы Координационной рады, потому что мы можем проголосовать все, да, вот Координационная рада, большинство может за что угодно проголосовать, но если мы не будем выполнять нормальные демократические процедуры, принцип правового государства, оповещение всех делегатов, потому что, я вижу, что не все принимали участие и в голосовании первых, и не выявлено, почему это происходит. То есть мы идем с самого начала с какими-то пороками, и у меня вот простой человеческий вопрос к вам. Как вы к этому относитесь? Нужно ли это исправлять? Спасибо. Хвілінку. Все ж таки, давайте в відповідності з закладеним регламентом. Вельми добре, що Роман Кисляк підняв питання процедури, у необхідності їх соблюдення, но одразу ж їх і порушив. Тому що этот блок – это оценка того, что прогучало. Наступний блок буде питання і відкази, тому можна занотувати, коли ласка, господар Артем,
питання, якое было агучано, але адказаць ужо ў наступным блоке. А зараз ізноў-таки просьба у абмеркаванні. Это ваша ўласная пазіцыя адносна кандыдатуры, і калі вы хочаце задаць пытанне, конечно, будзе такая магчымасць, но ў другім блоку. Наступная рука Юрась Зянкович. Дякую, спадар старшыня. Дякую спадару Брохану за выступ. Ад імя фракцыі «Беларусы дзеяння» я заявляю, что мы падтрымліваем кандыдатуру Артёма, спадара Артёма на галасаванні, падтрымліваем его праграму і спадзяемся, что на плённае супрацоўніцтва ў будучым і на тое, что наши пытанні палітвязняў і пытанні, які прапануе наша фракцыя, у тым ліку пашырэнне статуса, павелічэнне статуса і пашырэнне функцыянала координацыйнай рады, спадар Артём таксама будзе падтрымліваць, і такім чынам мы спадзяемся на плённае супрацоўніцтва ў далейшым. Дзякую вялікі за увагу. Дзякую вялікі. Наступная Светлана Шаціліна. Ну, так, не подписана, на жаль. Да, я зраблю гэта. Да. Спадар Артём, у мяне пытанне пра палітычную адказнасць. Чи за ўсе тыя рэчы, якія былі ў каардынацыйнай радзе папярэдняга склікання і пры падгатоўке, так як вы сказалі, што на ваш погляд гэта была эфектыўна, вы несеце палітычную адказнасць за тое, што будзе адбывацца далей, пачынаючы з працэдур. Дзякую. Дзякуй. Ну, так, это было агучана як прапанова, добра. Калі ласка, Мікіта Забуга наступны. Вітаю, шановні колеги. Віншую з обранням делегатів. Ми раді так само тут існувати і працювати, скористатися гэтай інфраструктурой для донесення наших військових метів, задачів. Сьогодні країна Білорусь так само втягнута у війну. Я думаю, що спадар Артём вельми так конкретно агучыў, што мы, то ён і яго фракцыя, так разумею, хочуць, каб вайны не адбылося ў Беларусі. Мы таксама гэтага вельмі хочам. Тыя, хто ваяваў, яны менш за ўсё хочуць ваяваць, але не быць гатовым да вайны — гэта яшчэ большае злачынства у адносінах да сваіх грамадзян. Таму я асабіста і наша фракцыя падтрымлівае спадара Артёма Брухана. Мы удзячныя яму, што ён вытрымаў гэты час, у цяжкі час, калі гэты інструмент по факту разваліваўся, узяў ініцыятыву, вытрымаў координацыйную раду, і мы спадзяемся на прафесійную працу і на ўзмацненне гэтага інструмента як протипарламента. Дзякую вам. Дзякую вялікі за ваш выступ. Калі ласка, наступная рука Ольги Зазулінскай. Дякую вялікі, усіх вітаю. Я прошу прабачэння, буду без камеры, мне не вельмі зручна без камеры. Дзякую, Артём, за вашу прамову. У меня маленькая реплика. Я не почула про... Я много чула про тое, каб КС удзельнічаў у нейкіх прызначэннях, АПК, это выглядзіць як некий такі, знаете, прокурорскі контроль. Это в маім адчуванні асабіста. Але реплика ў іншым. Я не почула, а дзе справаздачнасць КС. Мне падаецца, што нам не хапала ўсе гэтыя гады і ўсе папярэднія склады менавіта справаздачнасці па дзейнасці КС. Не пасты ў тэлеграмах, да, а дакладнасць справаздачнасці. Вось гэта мне дакладна не хапіла ў вашым спічы. Калі вы выправіце, ну, тое, пра што я кажу, да, і унесеце гэта як такі адзін з пунктаў вашай дзейнасці на гэтую ітэрацыю, то было б вельмі файна. Дзякуй. Дзякую вялікі. Это была агучана як прапанова, хаця можна будзе аднесціць пасля парадку адказаў. Я магу неяк рэагаваць на прапанову, ці чакаць? Зараз это будзе. Ну, такі падыход зацвердзілі, таму давайте прытрымлівацца. Не бачу больш рук у блоку абмеркавання выступа кандыдатаў. На этом мы этот блок закрываем і пераходзім да адказаў на пытанні. Адно з пытанняў ўжо было агучана Романом Кісляком. Я думаю, что даць адразу магчымасць адказу, і наступны будзе задаваць пытанне Владимир Шанцев.
Роману Кисляку я откажу. Так, что тычыцца правовой державы, конечно, безумоўна, я падтрымліваю, каб держава была правовой. Что тычыцца статута координацыйнай рады, я даволі шмат яго вывучаў за час працы спікера координацыйнай рады, і, дарэчы, сённяшняе паседжанне, оно ўсё ж таки адбываецца у адпаведнасці са статутам. Адзінае, што тычыцца інфармавання дэлегатаў, у гэты пераходны момант, на жаль, адказнасць за інфармаванне ўсіх дэлегатаў ляжыць на кіраўніках фракцыяў менавіта. Вось гэты кароткі гэп, сапраўды, яго можа нейкім чынам трэба змяніць, унесці змены ў статут, каб проста не трэба было галасаваць за парадак дня першага паседжання, тут гэта ўсё дыскусійна, але сутнасць тым, што адказнасць за інфармаванне ўсіх дэлегатаў ляжыць на кіраўніках фракцыяў падчас пераходнага перыяда, а ўсё астатняе было галасаванне, і координацыйная рада, вышэйшы орган, агульнае паседжанне, агульны сход усіх дэлегатаў, умоўна кажучы, прагаласавала за зацвярджэнне парадку дня. Таму я думаю, што ўсё адбывалася ўсё ж такі ў межах статута, але я разумею, што у вас ёсць свая ацэнка, сваё бачанне як юрыста і гатовы яе абмяркоўваць. Дзякуй. Дякую вялікі за адказ. Калі ласка, Владимир Шанцаў, пытанне. Я не буду расшаркиваться, не благодарить быстро. Скажите, расскажите, пожалуйста, свою биографию, за счет чего вы живете, где работаете, как вы человек публичный, какая у вас зарплата? Дякую вялікі. Биография. Я родился в городе Бресте, учился в средней школе номер 23 города Бреста, поступил в Брестский государственный университет имени Пушкина, закончил исторический факультет, я магистр исторических наук, работал по распределению в мемориальном комплексе «Брестская крепость-герой», там работал 5 лет, доработал до старшего научного сотрудника, затем начал работу в Брестском областном исполнительном комитете, получил второе образование, менеджер-экономист, филиал БГУ в Бресте. 3 года отработал в Брестском облсполкоме. В 2020 году после убийства Романа Бондаренко уволился с государственной службы, переехал в Польшу, присоединился к команде Народного антикризисного управления, где сейчас работаю в качестве заместителя руководителя и аналитика, готовлю аналитические документы. Заработная плата где-то в районе средней по Польше. Ну, вот так. Ну, я вот не знаю среднюю по Польше. Ну, где вы работаете, можете сказать? Народное антикризисное управление, фонд «Беларусь Przyszłości» по-польски. Фундация «Беларусь Przyszłości». Дякую за адказ. Пытанне ад Юрася Зянковича. Дякую, вялікі спадар старшыня. Спадар Брухан, скажыце, калі ласка, як вы ставіцеся і ці лічыце магчымым падтрымаць прапанову фракцыі «Беларусы дзеяння» пра наданне координацыйнай радзе статуса парламента ў выгнанні, паколькі з нашого пункту гледжання координацыйная рада пры ўсіх хібах галасавання все ж таки мае значна большую легітымнасць, чым так званы нацыянальны сход, які выбіраецца адным чалавекам. У нас все ж таки 2113, калі не памыляюся, грамадзян Беларусі выбралі. І як вы ставіцеся да прапановы стварэння камісіі па кібербяспецы, якая будзе в тым ліку займацца назіраннем з боку координацыйнай рады за будучымі выбарамі, каб не было тых хібаў, з якімі мы сутыкаліся падчас мінулай выбарчай кампаніі. Дзякую вялікі. Дзякую за пытанне. Ну, я хацеў бы зазначыць, дарэчы, што Сенат Польшы прызнаў координацыйную раду парламентам на эміграцыі, то бок фактычна міжнародныя партнёры так нас прызнаюць, вось Сенат Польшы. Я думаю, што агулам я не супраць. Маё персанальнае меркаванне, што гэта добрая назва. Можа, толькі трэба там падумаць неяк, бо толькі на эміграцыі, бо ўсё ж такі з нас галасавалі людзі з унутры краіны. Тут вось сфармулёўкамі парламент выгнання конкретно. Парламент выгнання. Ну вось да, тут з фармулёўкамі падумаць, але агулам я бачу гэта добрай думкай, але ў першую чаргу на дадзены момант координацыйная рада гэта прадстаўнічы орган беларускай дэмакратычнай часткі беларускага грамадства, але я думаю, што з агулам ідэя узмацнення пазіцыянавання координацыйнай рады я падтрымліваю. Што тычыцца кібербяспекі,
камісіі трэба азнаёміцца, зразумець, чым яна будзе займацца, але так ці інакш група, якая бы ўжо пачала распрацоўку, падрыхтоўку да пачатку выбараў у каардынацыйную раду, у тым ліку з прыцягненнем экспертаў па кібербяспеке, я лічу, ўжо зараз трэба рыхтавацца. Мы бачылі падчас гэтых выбараў, як рэжым змагаўся з самой ідэяй выбараў, якія інструменты выкарыстоўваюць дзеля таго, каб сарваць гэтыя выбары. Гэта было вельмі такі складаны працэс, таму я думаю, ўжо зараз трэба пачынаць у тым ліку і падрыхтоўку ў сферы кібербяспекі. Так. Дякую вялікі. Наступнае пытанне ад Святланы Шацілінай. Калі ласка. Да, спадар Артём, падкажы, калі ласка, на мой погляд, спікер гэта фігура, якая мае мець прафесійныя навыкі і пэўныя маральныя прынцыпы. Вы штойна сказалі, што адказнасць за інфармавання сваіх чальцоў лежыць на галаве фракцыі. Наш галава фракцыі, ці лічыце вы, што калі галава фракцыі не быў праінфармованы, і вы, як прафесійны чалавек, які мог бы арганізаваць гэтыя працэсы, адпавядаеце і прафесіянальным навыкам і маральным прынцыпам, каб взяць на сябе такую адказнасць, як быць спікерам. Дзякую. Як я казаў, падчас пераходнага перыяду менавіта ляжыць адказнасць за інфармаванне дэлегатаў унутры фракцыяў, гэта не агулам, бо у нас будзе створаны чат, дзе будзе усе чальцы мець доступ да інфармацыі. Калі кіраўнік фракцыі не быў праінфармаваны і не смог перадаць інфармацыю, то да, безумоўна, канешне, гэта недапрацоўка з нашага боку, бо я яшчэ фармальна быў спікерам. Я бы хацеў дакладніць, дарэчы, у сакратарыята, ці быў праінфармаваны кіраўнік фракцыі, ці не, бо па маёй інфармацыі ўсе былі праінфармаваны. Вось, што тычыцца маральных якасцяў, я не до конца зразумеў пытанне, у чым тут маральна, не маральна, таму мне тут складана казаць. Так. Дякую за адказ. Мікіта Забука, наступнае пытанне. Не чуем. Не чуваць. Мікрафон. Выбачаюсь. Мы таксама далучаемся все ж таки да крытыкі аб'ектыўна, што інфармаванне было слабае. Напрыклад, мы шмат інфармацыі упускалі, магчыма, гэта трэба было больш акцэнты рабіць на лідараў фракцыі, каб ім даносіць, каб тыя ў сваю чаргу перадавалі гэту інфармацыю. Гэта аб'ектыўна не хапала, таму я падтрымліваю спадарню Шаціліну в гэтым плане. Што датычыцца майго пытання, оно не звязано з крытыкай, маё пытанне звязана з тым, што сёння ўсё ж таки па вайсковай тэматыке. Спадар Артём, па-першае, дзякую вам, што вы ўжо неаднаразова пасецілі Украіну і у розныя гады, і вы не баяліся і сустракаліся з добраахвотнікамі. Гэта вельмі важна для нас. І я таксама ўсіх дэлегатаў прызываю таксама прыехаць, мы дапаможам з выездам і так далей. І маё пытанне наступнае. Нам все ж таки не хапае бяспекі у самым КР. Ёсць у нас камісія па бяспеке. І все ж таки трэба вярнуцца па пытанню па бяспекі, а менавіта па дэлегатам, тому што мы бачым пастаянныя пытанні, пастаянныя скандалы, трэба гэта прызнаць. І все ж таки нам трэба вярнуцца да пытання паліграфіравання людзей, і у тых людзей, якія будуць займаць пасады. Я бы хацеў пачуць ваше меркаванне на гэты повод. Калі каардынацыйная рада прыме такое рашэнне, без ніякіх праблемаў буду гатовы прайсці адпаведныя праверкі. Любыя, якія прыме каардынацыйная рада. Я гатовы. Нема праблемаў. Вы самі разумееце, давер да каардынацыйнай рады со стороны наших выбарцаў, гэта вельмі важны момент. Так, дзякую за пытанне, адказ і дадатковы каментар. Зараз я бачу 4 паднятых рукі. Буду даваць слова, але, напэўна, давайте зробім так. Вот яшчэ ёсць хвіліна для тых, хто вагаецца і хацеў бы задаць пытанне. Падымаеце руку, пасля гэтага падведзем рысу і з блокам пытанняў адказаў закончым.
Будь ласка, Ліза Прокопчик. Добрий день всім. Ліза Прокопчик, фракція «Наступ». Я б задала питання у працях того коментару, який був озвучений у Ольги Зазулінської на конт прокурорського контролю. Я і фракція «Наступ» огулом підтримують ідею якраз реформування протоколу взаємодії з наданням Координаційної раді все ж таки повномоцтва по сапраўдным контролю за діяльністю ОПК. І я би хотіла почути, може, ваші нейкі прапанови, як ви гэта бачите, як фракція ці Артём як спікер. Вось гэты контроль і просто, може, один сказ, чому гэта важна. І там, наприклад, моє меркаванне, што Координаційная рада не мусіць перад ОПК справаздачыцца, асабліва па дзейнасці, тому што мы ўсё ж такі разныя арганізацыі, але цікава было б пачуць і твоє меркаванне, Артём. Дякую. Я б пачаў з падыходу, з канцэпцыі нашага трохбаковага пагаднення паміж ОПК, ОСЦ і Координаційнай рады, якая, дарэчы, была зацверджана ў тым ліку аб'яднаным пераходным кабінетам. І вось гэты кантроль публічны, ён адбываецца праз інструмент слуханняў. Дарэчы, і Ольга Зазулінская, як прадстаўніца ОПК па сацыяльных пытаннях, праходзіла, і вось гэта так выглядала. Гэта нармальная працэдура, Координаційная рада потым давала заключэнні, рэкамендацыі і гэтак далей. Нічога такога пракурорскага я ў гэтым не бачу, але моя наступная думка, моя наступная тэза ў якасці рэфармавання — гэта каб мы рухаліся ў накірунку парламенцкай рэспублікі. То бок взялі за падмурак, калі менавіта абраны парламент прызначае міністраў ва ўрад. Гэта нармальная, дарэчы, практыка. Я нават прапаноўваў у сваём выступе пайсці пакрокава, па шляхах. Напрыклад, не ўсіх прадстаўнікоў адразу можа прызначаць ці здымаць Координаційная рада, а, напрыклад, часткова. Вось украінскі прыклад, дзе прэзідэнт прызначае міністра замежных спраў, міністра абароны, а астатніх міністраў уже Верховная Рада. Мне падаецца, вось такі пераходны прэзідэнцка-парламенtsкі фармат у нашым у гэту кадэнцыю можа быць зафіксаваны. Вось гэта маё бачанне, як я гэта бачу. І зразумела, кожна штогадовыя уже традыцыйныя слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета. Што тычыцца справаздачнасці, Координаційная рада справаздачыцца і фракцыі справаздачыцца падчас выбараў. Мы справаздачымся перад нашымі выбаршчыкамі. Таму я тут не бачу сэнса дадатковай справаздачы паміж структурамі. Мы гэта можам все вырашаць у працоўным парадку, тым больш справаздачу о працы Координаційнай рады, яна апублікавана на сайце, таму я тут думаю, яе можна паглядзець. Але агулам у парламенцкіх сістэмах дэпутаты і парламент справаздачыцца перад сваімі выбаршчыкамі, а не перад урадам. Вось гэта маё бачанне гэтай сістэмы, але кожны чалавек можа, паўтаруся, мець сваё меркаванне, але вось гэта моя пазіцыя. Дзякую. Дякую вялікі за адказ. За час, напэўна, больш за 3 хвіліны прайшло, новых рук не з'явілася, таму падводзім рысу пад 3 апошнімі дэлегатамі, якія маюць магчымасць задаць пытанне. І першы сярод іх — это Дмітрий Щегельскі, калі ласка. Дякую. Першае, прапаную абмежаваць час на пытанне або рэпліку максімум за 1 хвілінай, а то мы губляем вельмі шмат часу, і хранаметрировать гэта. Другое пытанне Артёму Брохану. У нас у предвыборной платформе ёсць прапанова зрабіць праходжанне поліграфа абавязковым для ўсіх сябраў Координаційнай рады. Як вы асабіста ставіцеся да гэтай прапановы? Дзякуй. Асабіста я все ж таки сыходжу з пазіцыі прэзумпцыі невінаватасці. То бок не з таго, што ўсе патэнцыйна вінаватыя, а з таго, што калі ёсць падазрэнне, то трэба чалавека правяраць. Але гэта маё асабістае меркаванне. Дякую. Наступное пытанне у Миколая Козлова. Да, добрый день, коллеги. Раз у нас мало времени, тогда я очень быстро. Я так и не услышал от Артема ответ на вопрос, который задавал Роман Кисляк. Почему-то как-то обошли этот вопрос. Это первое. Второе, что касается информированности, что лидер фракции информирует
других членов фракции. У меня до сих пор нету телеграм-канала, я не присутствую на наряда фракции в этом чате, меня нет. Кроме этого, когда было голосование по секретарю, первое голосование, меня не было в списках, меня тоже не оповестили. И я столкнулся с фактом, я по этому поводу связывался с Иваном Кравцовым, на тот момент секретарем Координационного совета. Что касается выступления Артема, то я так и не услышал, что мы собираемся или что собирается Координационный совет или спикер Координационного совета делать для белорусов в Беларуси. Мы услышали международный трек, да, понятно. Мы услышали здесь вопросы, связанные с иммиграцией, политзаключенными, а вот для остальных белорусов. У нас есть для этого предложение, наверное, сейчас я уже не успеваю, но тем не менее. Вот хотелось бы понять, вот что вы хотите сделать или видите, что УКС может сделать для белорусов в Беларуси. Убираем категорию политзаключенных, и все с этим связано. Остаются просто люди, которые там живут. Спасибо. Спасибо. Мне кажется, в моем выступлении был очень большой блок, как раз, который касается, не просто всех белорусов, а всех, даже тех, кто в эмиграции. Это как раз выход из политического кризиса, чтобы закончилась криминализация общественно-политической жизни и конкретный, вполне себе понятный инструмент для изменения ситуации в Беларуси. Если вы говорите о практических вещах для белорусов, то для этого есть комиссии Координационного совета, которые как раз занимаются такими практическими вещами. Я, как спикер, готов координировать деятельность комиссии. Если будет нужна моя какая-то поддержка для комиссии, для их деятельности практической, для помощи белорусам, то, конечно же, я готов помогать и поддерживать. Вот. Я правильно понял, вы как-то хотите выйти из кризиса политического? Ну это ладно, вернемся к Романа Кисляка, информированности фракции, но это может быть к секретариату вопрос. И еще, я поддерживаю предложение, по-моему, Татьяна Мартынова предлагала там. Дякую за питання, дякую за адказы. Апошняе пытанне ў гэтым блоку от Романа Кисляка. Да, спасибо, Артем, за предыдущие ответы. И вот я хотел такой уточняющий вопрос на отдельные вопросы, как и тут, так и в стримах, СМИ, на отдельные вопросы вы отвечаете, высказываете свою позицию. А на некоторые вопросы вы говорите, как решит Координационная Рада. И сегодня вы эту формулу тоже повторили, как решит Координационная Рада. И, я для себя хочу понять, как делегат, в будущем голосовать за спикера, это, что она означает? То есть по некоторым вопросам у вас есть позиция, по некоторым нет. Или спикер Координационной Рады должен быть арбитром, у него не должно быть позиции, или он должен продвигать свою позицию, он должен иметь и продвигать свою позицию. Вот хотелось бы послушать ответ, и вообще, должен ли спикер иметь свою позицию? И насколько вы самостоятельны в выборе позиции? Вот такие вопросы. Спасибо. Спасибо за вопрос. По статуту Координационной Рады, по статуту спикер имеет достаточно ограниченные полномочия. Он может представлять позицию Координационного совета, выработанную позицию Координационного совета, но я как делегат Координационного совета, как участвующий в избирательной кампании, как самостоятельный политик, имею право на свою позицию и могу ее высказывать. Когда я говорю от позиции Координационного совета, я артикулирую. Когда я говорю свое личное мнение, я также это артикулирую. И я такой подход использовал в работе и прошлого Координационного совета, и буду стараться перенести эту практику, и я убежден, что это моя обязанность статутная именно так действовать. Но я надеюсь, никто не против, чтобы у меня, как у человека, была своя политическая позиция, и я вправе ее высказывать, как и любой другой делегат Координационного совета. Дякую вялікі. На гэтым мы закрываем слуханні па кандыдатуры Артема Брухана, але пытанне нумар 1 яно яшчэ адкрыта. У нас, нагадаю, есть другая вылучаная кандыдатура, гэта Андрей Колас, які прадстаўляе фракцыю «Ваш голас». Ён таксама, як і папярэдні кандыдат, мае права на
выступ до 10 хвілінаў з праграмнымі заявамі. Ну і адпаведна пройдзем праз працэдуру абмеркавання і пытанняў і адказаў. Калі ласка, Андрей, ці вы з намі? Добрый день, паважанае гаспадарства, рады ўсіх бачыць. Хачу, скажем так, усіх павіншаваць з першым паседжаннем. Што тычыцца маёй прамовы як кандыдата на пост спикера, хочу сказать одно. Я уже на нараде фракции заявил, и тут хочу заявить всем публично, что я хочу скористаться правом не пропановывать свою программу и просто хочу сказать несколько тезисов на конт выборов спикера. Мне падаецца, что, ну, нават не падаецца, я памятаю, что я нарадзіўся ў краіне, дзе заўсёды быў один кандыдат. Гэта Украіна называлася СССР. Мне вельмі прыкра, что на сённяшнюю раніцу мы прыйшлі до таго ж самага выніку, что у нас быў толькі один кандыдат, гэта Артём. Ну і што тычыцца спадара Артёма, Артём все так прыгожа распісаў, все так прыгожа выклаў, што мне падаецца, што трэба эканоміць наш час. Таму, калі ласка, гэта ўсё. Калі ёсць якія-небудзь пытанні, задавайце. Я хочу сказаць просто адно, што мне падаецца, што у мінулай координацыйнай радзе трэцяга склікання у нас быў бардак, і мне падаецца, што мы пачынаем таксама з некага бардака, арганізацыйнага бардака, з таго, скажем, бардака з дакументацыяй. Я думаю, што гэта ўсё. Калі ласка, калі ёсць якія-небудзь пытанні, задавайце, але ж гэта вось былі мои такія думкі. Дякую. Дякую, вялікі Андрей. Вы больш чым уклаліся ў час, скарысталіся сваім правам на выступ. Змест ваше право. Так же само давайте пройдем процедуру, як і з папярэднім кандыдатам. Зараз блок по ацэнцы пачутага і кандыдатуры Андрэя Коласа. Калі пытанні, то перанесем іх у наступны блок. Я бачу 3 паднятых рукі. Зараз, калі ласка, з ацэнкай, ну і пытанне задаць таксама будзе у вас магчымасць. Роман, начинайте. Да, спасибо, Андрей. Ну, у меня, конечно, оценка формирования вообще этих дебатов, потому что, ну, логично сначала задавать и отвечать на вопросы, а потом уже формировать оценку. Здесь как-то чуть-чуть немножко перепутано. Спасибо, Андрей. Вопрос я еще задам. Дякую, Дмитрий Щегельский. Ну, у меня ўражанне, што калі ў кандыдата няма праграмы, то гэта крыху сведчыць о непадрыхтаванасці. І ён не можа выкласці яе. І другое, реплика про тое, что у нас не мае порядка, меня вельмі насцярожыла. Я цудоўна памятаю 94 і 96 год, як развіваліся падзеі у Рэспублікі Беларусь, як Рыгорыч дышоў да улады. Ён заўсёды казаў, што шмат бардака, дэмакратія гэта сапраўды частка бардака. І на папулісцкай рыторыкі шоў да таго, каб знішчыць дэмакратію, забудаваць дыктатуру. І фактычна я гляжу і чую свайго калегу, больш маладога, ён хутчэй за ўсё гэта не памятае ў сілу ўзроста, але я бачу Рыгорыча до 94-го, 95-го, 96-го года і чую яго словы. Дякую. Будзе пытанне яшчэ. Дякую, калі ласка, Артём Бухан. Ну, па-першае, дзякую ўсё ж таки Андрэю за тое, што ён высунуў сваю кандыдатуру, бо гэта ўсё ж таки канкурэнтная будзе справа. Тут уже дэлегаты і дэлегаткі паважаныя будуць вырашаць, чыя праграма і падыход да пазіцыі спікера больш падабаецца і каго падтрымаюць. Таксама хацеў бы адзначыць, што тычыцца таго, што ёсць парламенцкая практыка ў розных краінах па-рознаму. Часам апазіцыя сапраўды высоўвае свайго кандыдата на
на пасаду спікера, нават ведаючы, што яна не зможа яго правесці на гэтую пасаду, каб заявіць сваю палітычную пазіцыю. Але ў больш такіх устойлівых дэмакратах, напрыклад, вось у Великабрытаніі вельмі часта нават гэтага не адбываецца і падтрымліваюць две партыі адразу на пасаду спікера з мінулага склікання ці з той партыі, якая мае большасць, каб прадэманстраваць, што гэта агульная справа, што дзейнасць парламента пасля выбараў гэта наша агульная адказнасць і наша агульная справа. Таму я думаю, што вельмі важна, каб мы гэты паслявыбарчы накал выпусцілі і пачалі супрацоўнічаць, працаваць, а не канкураваць уже ўнутры Координацыйнай рады. Дзякую. Дзякую, Артём, я адкажу. Я старался вельмі, і я думаю, што мы плённа будзем працаваць. Вось. Добра, дзякую, што кароткі адказ. Ксенія Лускіна. Добрый дзень. Мне, дарэчы, спадар Колас не зусім зразумела, над чым будзем працаваць, таму што вы зараз ніякай праграмы не агучылі сваёй, а на выбары вы ішлі з праграмай распусціць Координацыйную раду, пакуль нічога не атрымаецца за 99 дзён. Ці можна вашу праграму перадвыбарчай і лічыць як лідара спіса вашай праграмы як спікера Координацыйнай рады? Не можна. Калі я буду спікерам, давайте так, я не стану спікерам, но калі б я быў бы спікерам, у мяне бы была іншая праграма, а моя праграма спікера і праграма маёй фракцыі не супадаюць. І 99 дзён гэта, пачынаючы ад сённяшняга моманту, гэта будзе 20, калі я не памыляюся, 25 верасня, я тады на ўсе пытанні змагу адказаць. Все ж таки, я так разумею, што ваша праграма гэта за 99 дзён нешта зрабіць і потым усё распусціць. Слухайте, но мы зараз... І навошта ісці тады на выбары, гэта фактычна падман. Зараз вы сябе вылучаеце на пасаду спікера, я, напрыклад, жадаю даць вам голас. Я павінна разумець, я за вас галасую на 99 дзён, ці калі вы становіцеся спікерам, то вы становіцеся спікерам на 2 гады. Вось, калі ласка, вось тут вельмі незразумела. Я зразумеў. Добра, я вельмі удзячны вам, што вы сур'ёзна разглядаеце мою кандидатуру. Вось, што тычыцца абрання мяне спікерам, я аддаю сабе як бы адказ з таго, што у нас все праходзіць фармальна. Вось, таму я вам скажу так, моя праграма, з якой я шоў на выборы, яна застаецца, 99 дзён застаюцца. Я не казаў, што я распушчу абавязкова, у абавязковым выпадку Координацыйную раду. Вы уважліва паслухайце, што я казаў. Я казаў пра іншае, што калі Координацыйная рада не будзе працаваць на людзей і для людзей, а вы зараз перавіраеце мае словы, вы кажаце, што... Вы зараз займаецеся папулізмам. Калі ласка, Я адкажу. Таму я адказваю на ваше пытанне. Моя праграма як лідара маёй фракцыі, якую я выстаўляў на, скажем так, перадвыбарчая праграма, яна не супадае з той праграмай, якую я б рэалізоўваў, калі б я стаў спікерам. Дзякую. Дзякуй, адказ быў пачуты. Я так гляджу, што мы перайшлі ад блока ацэнкі праграмы, так як яна не была агучана, напэўна, этот блок у нас атрымаўся вельмі скарочаным, да блока пытанняў і адказаў. І калі можа хтосьці там неяк намекнуць, што хотел бы выступить не с пытанием, то, коли ласка, поведомьте мне, але, напэўна, калі таких поведомлений нема, гляжу чат, то перейдем до пытанняў и отказов, до якіх мы уже де-факто перейшли с попередними. Дякую вам. И Роман Кисляк тут перший у нас. Спасибо, Андрей. Вы мужественно речь прочитали и отвечаете на вопросы. Когда вы, в общем-то, представляли свою позицию, в общем-то, у меня сложилось впечатление, что вы снимаете свою кандидатуру
с выборов, и мне не хватило вот этого слова, фразы, что я снимаю свою кандидатуру. Дальше вы начали отвечать на вопросы, и у меня уже сложилось впечатление, что вы как спарринг-партнер, вы не верите в том, что победите. То есть, очень странное впечатление. Поэтому вопрос следующий. То есть вы снимаете сейчас свою кандидатуру, или вы спарринг-партнер, вы просто обеспечиваете какую-то, в общем-то, а-ля демократичность, чтобы был не один кандидат, а несколько, или вы реально боретесь за позицию спикера, или какой-то четвертый вариант. Дякую, Живи Беларусь. Дякую за питання. По-перше, я так зрозумів, що протягується питання до мене, правда ж, Юрась? Так, добре, это первое. Про другое. Мгм. Отказываю. Значит, я не снимаю свою кандидатуру. Это первое. Я не выходжу со своей программы. Лишите, что у меня программы нема. Вот. Я хочу поглядеть, як люди будут голосовать. Коли ласка, голосуйте. Вы можете проголосовать за Артема Брухана, а можете за меня. Вот. Дякую за відказ. Микита Забуга наступний з питанням. По-перше, я дякую господару Колосу за выдвижение этой кандидатуры, потому что это насамрэч это смелое решение. Бо сама позиция спикера вельми отказная. Вельми отказная. Сёння, особенно в гэты час, калі так спираль закрутилася истории, что, может быть, наш парламент выступить як умовно там і не умовно, а конкретно у інших країнах, в тому же Ірані, підписантом домов. Тому все ж таки ми єдина організація, яка виборочна, який народ вибирав. Тому давайте заховаємо цей інструмент. Це вельми важливо. Наконт, господар Колос, ви можете пойти ви подати свою кандидатуру на віце-спікера. Отсюда у меня питання. Коли буде голосування по віце-спікеру? Дякую. Я скончу. Давайте так. Я, по-перше, не ведаю, коли буде голосування по віце-спікеру, гэта не до мяне пытанне. А по-другое, вы ведаете, я что хотел сказать наконт тэрмінаў, якія я убачыў. Так? Я як лідар фракцыі убачыў, што мне за 48 гадзін патрэбна было прыняць рашэнне, ці іду я ў спікеры, і адразу сфарміраваць праграму. Калі вы гэтага не ведаеце, вось все, хто у нас 51 удзельнік тут, то я просто на гэтым хочу засяродзіць сваю увагу. Я не ведаў ніякіх працэдур, мяне з імі ніхто не азнаёміў. Вось. І хуткасць, з якой прымаліся рашэнні, і з якой мне нешта прапаноўваў сакратарыят, і тое, што я чытаў у нарадзе фракцый, яна мяне здзівіла. Таму я вырашыў вось такім чынам уздымаць пытанне аб той камунікацыі, якая праходзіць паміж нами, паміж пасадамі, паміж дэпутатамі. І я лічу, што я правільнае пытанне ўздымаю. І вось скажем, мой выход у спікеры, перш за ўсё, гэта спроба прымусіць альбо заставіць задумацца людзей аб тым, што мы робім. Дзякую. Вы можете, дарэчы, за мяне яшчэ і прагаласаваць. Я хочу убачыць, можа быць, ад кагосьці пазітыўны выклік і вынік і убачыць падтрымку сваю. Але ж вы бачыце, спадар Артём вельмі добра ўсё расказаў. Вось, таму, бачыце, у нас ёсць выбар. Гэта галоўнае. Дякую. Дякую, Лігі, за адказ. Лізавета Прокопчык, наступне питання. Дякую, Ліза Прокопчык, фракція «Наступ». Мяне кароткае пытанне да зместу хутчэй. Дык чаму вы настолькі, спадар Андрэй, не ўпэўненыя ў тым, што вы б маглі стаць спікерам? Чаму вы вось настолькі не ўпэўненыя ў гэтым, што нават вырашылі не рыхтавацца да вось гэтага сённяшняга паседжання? Я вам скажу, что упэўненасць — гэта такая рэч умоўная. Давайте так.
я не упэўнены, тому что я мяркую, что, конечно ж, спадар Артём у нас падрыхтаваўся, бачыце, ён выйграе дэбаты, калі ласка, вы можете выбирать. Вот. А наконт падрыхтоўкі, это я не был удзельнікам, не был депутатом трэцяй координацыйнай рады, але ж хуткасць, з якой мне прапануюць прымаць рашэнні, ну, яна мяне здзівіла. То есть, ну, спасылка на вылучэнне спікера і нарада гэта менш за 48 гадзін. Ну, што рабіць людзям? Вось, ну, сёння ў чаце таксама некаторыя людзі выказваліся за хуткасць і за адсутнасць інфармавання. І мне падаецца, гэта істотна. І яшчэ, прабачце, я ўжо, калі узгадываю, я хочу сказаць яшчэ пра адказаць на адзін спіч, які спадар Дмітрий, калі я не памыляюся, Зміцер у мой бок сказаў наконт таго, што я як дыктатар спрабую тут захапіць уладу і выхожу на папулізме. Спадарства, я вырашыў выстаўляць сваю кандыдатуру на пост спікера не для папулізма. Дякую. Дякую за адказ. Євгеній Андрейчик у нас наступний, калі ласка. Так, питання до спадара Колоса. Ці могли бы вы рассказать нам крыху больш про сабе, свою біографію, свой досвід, як на гэта пытанне адказваў Артём Профан? Дякую. Так, про сябе. Я нарадзіўся ў 1982 годзе, паступіў у Ваўкавыскі каледж, скончыў яго як выкладчык англійскай мовы базавай школы. Пасля паступіў у БДПУ імя Максіма Танка, які таксама праз 6 год скончыў як выкладчык гісторыі, рэлігіявед. Пасля паступіў у ЕГУ і скончыў яго, таксама з'яўляюсь бакалаўрам гісторыі. Вось. І 2 гады я навучаўся ў аспірантуры Гродзенскага дзяржаўнага універсітэту імя Янкі Купалы, але ж па палітычных матывах быў адтуль адлічны. Гэта пра маю адукацыю. Што тычыцца майго шляху творчага, кажу, працоўнага, гэта, значыць, такія сталыя працы. 11 год я працаваў выкладчыкам у Ваўкавыскім каледжы, выкладчыкам спецыяльных турыстычных дысцыплін, маркетинга, менеджмента і эканомікі, а таксама працаваў 8 год на пасадзе дырэктара турыстычнага прадпрыемства «Маёнтак Падарожск», займаўся беларускімі справамі, аднаўляў стары маёнтак, ствараў турыстычна-рэкрэацыйны комплекс і таксама удзельнічаў у шматлікіх беларускіх, скажем так, праектах. Скончылася ўсё гэта таксама палітычным праследам. 5 год я уже тут у Польшы працаваў на розных пасадах і не цураўся ніякай працы, як я быў і прадаўцом у звычайным склепе, таксама і дырэктарам гатэля ў Балгарыі, даволі такі вялікага. Вось і ўсё, гэта мой працоўны шлях. Дзякуй, я хачу эканоміць ваш час. Я бачу, што вельмі шмат рук і пытанняў да мяне. Я гатовы адказаць на ўсе пытанні. Можна напісаць іх у чат, можна напісаць іх да мяне асабіста, але ж не я рэгламентую нашу сённяшнюю сустрэчу, таму, калі ласка, спадар Юрый. Дякую, Андрей. Я сачу за регламентом. Ми всі вкладаємося. Я казав 2 хвилини на задати питання, 3 хвилини каб відповісти. І бачимо ще 5 піднятих рук. Микита Семененко, коли ласка, наступний. Спадар Андрей, калі вы будете абраныя на пасаду спікера координацыйнай рады, якія рэформы у выбарчую сістэму координацыйнай рады вы прапануеце, каб падчас наступнай кампаніі змагло прагаласаваць больш людзей, у тым ліку дэпартаваныя палітзняволеныя без пашпартоў, каб не адбывалася так, што ў координацыйную раду праходзяць дэлегаты з падтрымкай у 110 галасоў і без праграмы на пасаду
спікера Координаційної ради? Дякую. Дякую за таку вашу пам'ять. Так, сапраўды 110 чалавек прагаласавала за мою фракцію. Ведаеце, я не думаў наконт таго, якія прапановы трэба ўносіць, якія змены трэба ўносіць у выбарчую частку законаў Координацыйнай рады. Вось, мне падаецца, што на дадзены момант увогуле, якія бы мы не ўнеслі змены у выбары у Координацыйную раду, на дадзены момант цікавасць беларускага народу да Координацыйнай рады падае імкліва. Вось гэта я бачу. Вось, і што бы мы не зрабілі, мне падаецца, на наступных выбарах, калі яны будуць, прагаласуе яшчэ менш народу, на жаль. Вось. Што тычыцца вашага пытання наконт праграмы як кандыдата ў спікеры, я спадзяюся, вы мяне слухалі уважліва, я ўжо сказаў, што настолькі імкліва у нас развіваліся падзеі, што мне не было нават 48 гадзін, каб грунтоўна падрыхтаваць праграму. І гэта я лічу ненармальным. Калі вы лічыце гэта нармальным, то, калі ласка, скажыце мне, вось я атрымліваю спасылку, дзе я магу скажем так, высунуць сваю кандыдатуру, а пасля я ўжо даведваюся, што нічога сабе, ужо я павінен там, у мяне застаецца, напрыклад, я павінен параіцца са сваімі аднапалчанамі, так? Я павінен нешта падумаць. І у мяне застаецца літаральна 12 гадзін, каб прапанаваць на сур'ёзных рэчах, прапанаваць нешта людзям. Ну вы так сабе ўяўляеце працу ў Координацыйнай радзе? Я не. Таму я высунуў сваю кандыдатуру менавіта, ось, каб вам гэта сказаць. Дякую. Дякую, Андрей. Ну, тут уже как для справедливости я бы хотел бы сказать, что то, что у Координацыйнай раде есть спикер и вице-спикер, а так само секретариат, это ни для кого не складало секрет, что такие посады існують, и что выборы на их будут відбуватися. Тому, как бы... Прабачце, такія пасады існуюць. Я не ведаў хуткасці прыняцця рашэнняў, як лідер фракцыі. Мне ніхто не сказаў тыдзень таму, што мне будзе 2 дні і 48 гадзін, каб высунуць сваю кандыдатуру і падрыхтаваць праграму. Я не ведаў, як гэта рабіць. Чаму вы не зрабілі гэта? Дзе можна было пра гэта пачытаць? Ну, як гэта рабілася мінулы раз? Гэта бардак, я аб гэтым і заявіў. Ну, дякую. Да, это, на жаль, не было секретом, что выборы будут, но окей. Не буду вмешиваться больше. Коли ласка, передаю слово для питання Дмитрию Щегельскому. Дякую. Ну, мне падаецца, што адукацыя гісторыка сярод асноўных палітычных дзеячоў з абоіх флангаў – гэта лёс беларускай нацыі, традыцыю, якую заклаў Александр Горч. Значит, у меня два пытання. Першае. Значит, оно вельмі лёгкае. Калі вы станете спикером, чи падтрымаеце вы прапазіцыю про абавязковае праходжанне поліграфа для усіх сябраў Координацыйнай рады? Я нагадываю, что гэта предвыборная позиция и обещание белорусаў дзеяння фракции. Другое питание. Может, вы откажите на первое, а после задам другое. Нет, ну давайте я Лепш два одразу, как мы сэкономили час. Ладно, другое питание, яно вельмі сур'ёзнае, мне падаецца, сутнаснае, потому что я бачу спачатку паседжання, нас не проинформовали, мы не ведали, было 48 гадзін. Слухайте, а сябры, а вы ішли у Координацыйную раду як во што? У песочницу и детки, або як у палітычны орган, парламент, где почитать, да в любым, блядь, подручнику политологии для колледжей
не глядзячы пра інстытуты, што там бывае спікер, што бываюць выборы спікера, што бываюць працэдуры, і ўсё гэта аднолькавае. Вы ідзеце, кажаце, і вы ідзеце за чым? За тым, каб займацца палітычнай дзейнасцю, або каб зрабіць перформанс і взять позицию ображенного, позицию, что мне не довели, мне не Это не сильно похоже на вопрос. Это пытание до спикера. Тому что это позиция дзіцячая або позиция дорослая палітычного дзеяча. Дякую. Дякую. Два питання було зададено. Калі ласка, Андрій. Значит, отказываю. По первому питанню на конт поліграфа. Я у своей предвыборной кампании заўсёды казаў, что я толькі за тое, каб усе чальцы координацыйнай рады праходзілі поліграф. Я і моя фракцыя, мы гэта падтрымаем, і я ўжо казаў на дэбатах, скажите мне месца і дату, і я прыйду і пройду поліграф. Я ад сваіх словаў не адмаўляюся. Другое пытанне наконт сур'ёзнасці. Дык вось я хочу сказаць, што насамрэч у мяне было уяўленне, я прысутнічаў на нарадзе, прысутнічаў у чаце нарады фракцый. Таксама я магу показаць сваю пошту, так? Я рэгламент, я бачу рэгламент, і я вам хочу сказаць, што спачатку абмяркоўвалася рэгламент менавіта гэтага паседжання, якое праходзіць, і пасля дакладна любы чалавек можа прасачыць, і я магу гэта дакументальна даказаць, што афіцыйна я даведаўся, што ў гэтым першым паседжанні будуць выбары менавіта спікера у гэтым паседжанні. Я вам магу паказаць час, калі я даведаўся. Вы бачыце, я могу гэта доказаць. Я не ведаю, я, на жаль, не прысутнічаў 2 гады таму, калі было першае паседжанне, но мне падавалася, што мы спачатку на першым паседжанні вырашым некаторыя рэчы арганізацыйныя, і ўжо пасля на другім, трэцім паседжанні аберем спікера. Я не ведаю, окей, няхай так будзе, я не ўдаваўся ў падрабязнасці. Дзякуй вам, я спадзяюся, я вам адказаў на пытанне. Так, дякую за адказ. Колеги, у меня прапанова зрабіць такі ж самы падыход, як і з папярэднім нашим кандыдатам. Я бачу, што зараз порядка 30... Я бачу руку, все, зараз слово дам. Порядка 30-35 хвілін мы на кожную кандыдатуру адводзім часу, і ўжо порядка 30 хвілін ёсць у Андрэя. Таму 3 чалавекі заявілі з пытаннямі. Калі цягам бліжэйшых 2 хвілін хтосьці надумае яшчэ падняць руку, падымайце, пасля этого подводзім рысу, і слово для пытання даем Тацяне Мартыновой, калі ласка. Я очень коротко. Подскажите, пожалуйста, кто вам пишет тексты в Телеграм? Потому что если это ваши тексты, то за 48 часов вам подготовить программу не проблема. И что вас связывает с Комаровичем? Спасибо. Значит, тексты, которые у меня в Фейсбуке, это мои тексты, я их пишу сам. Вот. У меня нету никакого спикера, который пишет что-то. Вот. Что касается, что меня связывает с Комаровичем меня связывают, наверное, некие дружеские отношения больше, чем какие-либо партнерские. Я скажу так, что Александр — это интересный человек, вот, но ничего такого криминального или еще чего-то такого, что меня может связывать с ним как-то, даже не знаю, как ответить на ваш вопрос, что меня связывает с Комаровичем. Вы, может, уточните, пожалуйста, что меня может связывать с Комаровичем? Да, я уточню. Комарович в своем Фейсбуке заявил, что вы, Бекиш, вы стали членами его фундации. Вы, не помню, кто там был 4-й, вы непосредственно в его ленте как его бизнес-партнеры. Я поэтому и спросила. Вы говорите, что вас ничего не связывает. Вы, спадарыня, путаетесь. Бизнес-партнер — это человек, который ведет бизнес. Никакого бизнеса с Александром Комаровичем я не веду. Я не состою ни в каких бизнес-организациях, либо бизнес-структурах.
Если вы можете мне доказать это, пожалуйста, можете опубликовать у себя на страничке либо на канале. Ну, я надеюсь, я ответил на вопрос. Послушайте, вы не эмоционируете, потому что как бы и не таких мы, в общем-то, эмоциональных мужчин ставили на место в нашем парламенте. Поэтому аккуратненько. Я не эмоционирую, не надо превращать наши заседания в личные нападки. Спасибо. Діалог спиняємо, тому що питання були зададені, відкази отримані. Дякую великі обидвом удільникам цієї дискусії. І на дадений момент ми маємо ще 3 чоловік, які хотіли б задати питання. Як я і пропонував, під цим підводимо рису. І наступне питання у Євгена Караулова. Прывітанне ўсім, Евген Караулов, фракцыя «Наступ». У меня такое пытанне. На вашу думку, Андрей, ці павінны дэлегаты новага склікання Координацыйнай рады абіраць спікераў, віцэ-спікера, спікера, віцэ-спікераў, кіраўніка сакратарыята, ствараць новыя камісіі, фармаваць новыя дэлегацыі? Калі так, то скажите, ласка, чаму для вас стало сюрпризом только, что у нас тут будут отбываться выборы спикера, потому что канчатковое зацвярджэнне выбораў Координацыйную раду было 28 дзён тому. Уже як 28 дзён вы ведаете, что у вас будет фракция в Координацыйнай раде, и у вас будет, конечно, такое и есть право вылучать своих кандидатов на такие посады, тому як бы питание, чему для вас это стало сюрпризом? Для меня не стало сюрпризом тое, что фракции вылучают спикеров и кандидатов у спикеры, и депутаты их обираются. Это для меня не сюрприз, не треба казать. Для меня сюрприз – это хуткость, з якой проходит оповещение людей. И не я один тут, скажем так, выказывался на конт, скажем так, проблем з комунікації. Я відказав на ваше питання. Дякую. Дякую за відказ. Роман Кисляк наступний. Андрей, я хотел уточняющий вопрос, даже процедурным рассказать. Как я понял, вы сами себя выдвинули, или это была группа делегатов или фракция? Вот как формально это происходило? Спасибо. Формально? Нет, я сам себя не выдвигал. У нас нету такого порядка, чтобы выдвигал сам себя кандидат. Ну, если вы понимаете, правильно? Насколько я понимаю, это запрещено выдвигать самому себя в спикеры координационного совета. Поэтому, конечно, меня выдвигала моя фракция. Я уточню вопрос. Вы так говорите, что вот я принял решение, а уже потом совещался. То есть, нет, вы неправильно меня поняли. Я не принимал решения. Большинство решений, почти все решения в нашей фракции принимаются коллегиально. Дякую великий за отказ на питання. Тут юридичне удокладнення. Читайте пункт 4.1.6. Там позначено, що делегати можуть вилучати власну кандидатуру і заявляти самоотвод так само самостійно. У нас тут максимальна демократія, не обмежовуємо нікого. І опошнє питання у гэтым циклу от Дмитрия Щегельского. Калі ласка. Спадар Андрей, калі ласка, удакладніце. Я прошу пробачення, але треба на початку удакладніць, каб не было некорректного питання. Чи з'являється хлопець, які проживає у Злучених Штатах, програміста, осуджений американським судом за комп'ютерне злочинство, сябром вашей фракции? Нет, сябры моей фракции – это 4 человека. Я, Марина Зеленая, Сергей и кто же еще? И Татьяна Крапиневич. Нас 4 человека. Я отказал на ваше питание. Был ли он такой человек у вашем списке предвыборным? У меня был в списке предвыборным, его звали Дмитрий Насковец. Ось, я хочу удокладніць, что так само не толькі на яго былі заведены крымінальныя справы, так само і на мяне зараз 6, 7 альбо 8 крымінальных справ у Беларусі. Дякую. Я запытаўся у крымінальную справу і прыгавор
вырак, які ён атрымаў ад амерыканскага суда і ад амерыканскага правасуддзя, і якія звязы, што вас звязвае з крыміналітэтам і камп'ютарнай злачыннасцю. Дякую. Значит, так, я хочу сказать, что гэтае пытанне я могу вам дать контакты, задайте, калі ласка, яму самому про яго крымінальныя справы, калі ласка. Вось, на конт того, что меня звязывает с криминальными злочинствами, ничего. Я не криминальный злочинца. Дякую. Ось і все, я сказал на ваше питання. Дякую велике. Питання вже не нове, ще з дебатове воно тягнеться, тому я думаю, що до цього відказу буде достатково. На гэтым, колеги, шановні, подводим рису під... Тетяна, я бачу руку, але, ну, калі ласка, буде в розным яшчэ магчымасць, мы не закрываем паседжанне. Будзе магчымасць там выказацца, ўсё ж таки давайте тут рэгламент соблюдаць, тым больш, што у нас якраз так добра атрымалася, што на кожнага з кандыдатаў прыпала прыблізна па часе па 35 хвілінаў, таму правы ўсіх кандыдатаў былі захаваныя. Першае пытанне... Дякую за пытанне. Тычылось так, дякую вялікі, і Андрей, і Артём. Першае пытанне, нагадаю, у нас тычылось вылучэння кандыдатаў на пасаду спікера. Мы для тых, хто першыню прымае ўдзел у каардынацыйнай радзе, у гэтым скліканні нагадаю, што мы не праводзім галасаванне непасрэдна на онлайн-паседжанні, дзеля гэтага ёсць іншыя інструменты, гэта галасаванне праз Google формы, вы атрымаеце спасылкі на пошты, якія указвалі пры рэгістрацыі, будзе 24 гадзіны, каб прагаласаваць. Таксама сакратарыят даст падрабязнае тлумачэнне, як адбываецца галасаванне і як падводзяцца вынікі. Тут можна таксама глядзець статут. Першае пытанне закрываем, пераходзім да пытання порядку дня рознае. Это стандартное такое пытанне, тут уже есть магчымасць выговориться. Вот все то, что мы хотели реализовать на пачатку паседжання, вот якраз было б добра реализовать у другім пытанні. Ведаю, былі анансаваныя абвесткі адносна заяву, якую фракцыя «Беларусы дзеяння» прапануе вынесці на разгляд і на галасаванне Координаційної ради. Може бути, з вас почнемо. І так само по правилу підняти руки. Коли ласка, хто в розным хоче виступити, піднімайте руку. Буде по 3 хвилини для кожного виступовця. Бачу трохи блитаніну зараз з лічбами, але, напевно, почнемо так, як воно у мене тут є. Тетяна Мартинова, у вас перший номер. Ну что ж, я очень быстро. Значит, я всех приветствую, я очень рада, что все-таки выборы какие-никакие, сколько бы ни было человек, состоялись. Это традиция, что на местах Хлопчика, Зайчика и Ромашевского становятся опять клоуны и популисты. Так всегда работает, это парламент, это демократия, это нормально, отлично. Нам нужно научиться работать и с клоунами, и с истериками. Всем желаю хорошей каденции. Я надеюсь, что в какой-то момент до каждого дойдет, что наша задача не только, скажем так, проводить какие-то мероприятия и думать о будущем Беларуси, которое мы не знаем, в какой момент мы сможем действительно воспользоваться окном возможностей. Мне кажется, что нам всем нужно подумать об имидже, о том, чтобы мы максимально были интересны людям, не давали каких-то обещаний, которые мы не можем выполнить. И мы понимали следующее, что сейчас на нас смотрят те, у кого есть власть, страны, ресурсы, которые смотрят и думают, мы будем работать с этими людьми или ну их нафиг. В принципе, Лукашенко, он, конечно, как бы плохой дядька, но, понимаете, как-то ж предсказуемо. Вот, поэтому давайте мы будем взрослеть, но в то же время не переставать быть искренними, честными и интересными. Спасибо. Дякую, Лікі, за ваш виступ. Так, у нас другі по черзі. Євген Караулов, будь ласка. Притання, колезі. Якби була унікальна можливість цілої дебати спікера слухати, як все древно було організовано, але не мати можливості відказати. Ну, і зараз вот тоді скористаюсь своїм правом. По-перше, вельми важно у Координаційній раді відказувати на повідомлення секретаріату і не ігнорувати їх, тому що там досилається справді важна інформація.
Координаційна рада є історія у тим ліку Координаційної ради третього скликання, где часто были спрэчки по вельмі таких бюрократичных проблемах. І у нас есть досвід, і відповідно з-за того, наприклад, там шмат формул, каких-то таблицаў, вам може показаться, что это все за шмат, але на самой справе это трэба, каб у нас у будучыні было меньше спрэчак паміж собой процедурных, і мы больше сконцентравались на відповідно на самой працы. Так? Датычна формул розных, і кого-то не додали, кого-то додали. Коллеги, спочатку была форма регистрацыйная фракція. Яна была даслана яшчэ у недзе 23 траўня, і до конца траўня я запоўнілі 6 фракцый з 8. Потым былі формы, дасылалі дэлегатам, каб яны самі запоўнілі, тому што вельмі важна ведаць нам, как вы пішаце там на розных мовах ваши здымкі для сайта, пошты, для камунікацыі. Так? І мы выкарыстоўваем для працы Google прастору, і для этого вельмі важна иметь ваши почты, вельмі их чекали, каб вы были зарегистрованы. И всю информацию, да, досылалась зараз сапраўды трохи складаная процедура первого паседжання. В будущем уже, слава богу, так не будет. Делегаты, фракции, группы 6 человек, комиссии мают право просто выносить у повестку свои пропановы, и не треба за это голосовать. Якби звичайно у нормальних країнах, ну в сенсі у країнах, там президенти, да, призначають перше посідження. Ну, з уліком нашої ситуації, не ведаю, може там дати це право минулому спікеру так робити, каб це було неяк хутчэй, тому що сапраўды для делегатов сёння все будут доданы, есть канал анонсы голосования в Телеграме, там все оперативно высылается, и але зараз из-за того, что, ну, чисто бюрократичные проблемы, из-за того, что ШКР 3 дзейнічала до нашего посещения, мы не могли этого сделать, потому что, ну, было бы блатанина. Люди вытались, там, как бы, кожный день мы отрывливаем там по 5-10 запытов от рандомных поштов, потому что, да, это такая проблема. На одного человека по 3-4 почты приходится, и он начинает бытаться, не разумеет, а вот мне дослали это, я не могу завести, тому клевацка, мы разумеем, это спочатку як бы цяжкі такі перыяд, трэба до этого все будзе звыкнуцца, але потым будзе все прасцей, все фіксуецца, да, вот, например, калі форму запаўняеце, то там і дата, і час, дакладнасць до секунд. Так, вот, тому дзякую вялікі за крытыку, это у тым ліку спадвігла нас, ну, дэлегату, да, пераглядзець правіла фармавання першага паседжання. Дякую за супрацу і кліваску. Нейкія пытанні завжди пішыце ў сакратарыят. Будем намагацца адказаць. Ну і таксама хацеў бы выбачыцца перад еўравыбарам. Это сапраўды наша памылка, не паспелі вам адказаць, будем намагацца адказаць вам сёння. Дякую. Дякую вялікі. Юрий Занкович. Дякую, спадар старшыня. Юрас Занкович — это официальное имя мое. В документах так прописано. Я хочу формально внести пропанову нашей фракции. Мы уже на пачатку паседжання про это говорили. Мы пропонуем сегодня поставить на голосование, прошу старшыню поставить это на голосование и принять заяву Координаційної ради наступного зместу. Я зараз, после того, я зачитаю, продублю ее в чате. Координаційна рада Беларусі выказывае шчырыя спачуванні сем'ям загінулай і пацярпелых у выніку атакі на аўтобус, які перавозіў беларускіх дзяцей у Бранскай вобласці Расійскай Федэрацыі. Мы жадаем хутчэйшага выздараўлення ўсім пацярпелым і выказваем падтрымку іх родным і блізкім. Координаційная рада заклікае все бакі ўзброенага канфлікту строга выконваць нормы міжнароднага гуманітарнага права, прымаць все магчымыя меры для абароны мірнага насельніцтва і пазбегаць дзеянняў, які могуць прывесці да гібелі і ранення цывільных асобаў, асабліва дзяцей. Мы таксама ускладаем адказнасць на рэжым Александра Лукашэнкі, які працягвае арганізоўваць і захвочваць паездкі беларускіх дзяцей на тэрыторыю дзяржавы, якая вядзе паўнамаштабную вайну і рэгулярна падвяргаецца атакам у сувязі з гэтай вайной. Накіроўваючы дзяцей у зону павышанай вайсковай небяспекі, улады Беларусі свядома падвяргаюць іх жыццё і здароўе дадатковай рызыцы. У сувязі з гэтым Координаційная рада заклікае грамадзян Беларусі устрымлівацца ад паездак у Расійскую Федэрацыю, асабліва ў рэгіёны, набліжаныя да зоны баявых дзеянняў.
Вайна, распачатая расійскім кіраўніцтвам супраць Украіны, стварае сур'ёзныя рызыкі для бяспекі ўсіх людзей, якія знаходзяцца на тэрыторыі Расіі незалежна ад іх грамадзянства. Беларускія дзеці не павінны становіцца закладнікамі вайны, прапаганды або безадказных палітычных рашэнняў. Іх бяспека павінна быць безумоўным прыярытэтам. Дзякуй вялікі. Дзякуй вялікі. Як я ўжо казаў, ёсць магчымасць паводле працэдуры, то літаральна как бы вот бліжэйшыя хвіліны выставіць на галасаванне, аднак можа быць все ж таки, это я уже тут трошки вклінюсь, варта, калі ёсць нейкія каментары і завагі і праўкі, то даць час на то, каб вы гэтыя праўкі атрымалі і каб яны маглі быць прынятыя, тому что от этого будут залежать так само вынікі голосования. Но это уже в працоўным порядку. Я думаю, про секретариат альбо про счет нарады фракций вы на себе возьмите отказность эту дискуссию организовать. Так, Юрась, можно 10 секунд просто додам, что нагадаю, что у фракцию, комиссию группы 6 человек есть как бы абсолютное право вынести на голосование что за угодно, можно нават без абмеркавання, але по традиции все ж таки так, абмеркаванне есть, але зноў жа это как бы ваша добрая воля, можете там, напрыклад, прапанаваць 1 гадзіна абмеркавання, в залежнасці ад сітуацыі, это ваше абсолютное право. Так, дзякуй вялікі за увагу. Роман Кисляк наступны. Я хотел бы проинформировать коллег, что создана рабочая группа по инициированию разработки и имплементации реформ Координационной Рады. На мой взгляд, мы не закончили реформы Координационной Рады в 2023 году и 2024 году. И я пока не понимаю, какой такой провал получился КР третьего состава. В общем-то, я наблюдаю, что вот измененный статут, который говорит о том, что было придумано вот это первое поседжение, тем не менее оно не прописано, и оно проводится с нарушениями, с пороками юридическими, которые, в общем-то, и дебаты проводятся с пороками, не буду повторяться, уже говорил. Необходимо, в общем-то, реформировать Координационную Раду, включать процедуры, то есть очень важные предложения от Сподара Зенковича, но не все они процедурно оформлены, уже даже вот в соответствии с настоящим статутом. На мой взгляд, что необходимо, во-первых, реформировать секретариат. Мы представим в ближайшее время концепцию такой реформы, чтобы не было вот этой, такой проблемной ситуации, самая сложная сфера. Также необходимо, в общем-то, упорядочить порядок разработки, принятия, обсуждения нормативных актов, потому что вот иначе получается, вот предложили, отказали, потом обиды, положения, полиграфии, все это можно упорядочить. И так же самое мы можем это предложить. Давайте вместе работать над тем, чтобы, по крайней мере, внутренние процедуры мы усовершенствовали, удосконалили, чтобы мы больше могли возможности, больше пользы приносили для демократического движения Беларуси. Вот я призываю, чтобы мы вместе работали для того, чтобы улучшить работу Координационной Рады и улучшить работу всех демократических сил. Живе Беларусь! Дякую великі за інформацію. Живе. І наступне слово Олександра Мамаєва. Дякую вялікі, таксама ўсіх віншую нарэшце з уступленнем у пасады дэлегатаў Координацыйнай Рады з першым паседжаннем. Хацела падзякаваць тым фракцыям, якія ўжо прапануюць нейкія рэформы. Бачыла, што беларусы дзеянні прапаноўвалі шмат слушных рэформ і прапановаў, і спадзяюся, што будзе сапраўды згодна з такімі традыцыямі усталенавальнымі практыкамі ў Координацыйнай Радзе. Яны вынесены на разгляд, магчыма, на дапрацоўку, каб гэта не была там ініцыятыва толькі адной фракцыі, каб было абмеркаванне, можна было паўдзельнічаць у гэтых працэсах.
тому што былі там і тое, з чым там можна адразу пагадзіцца, але было тое, што можна абмяркоўваць. І хацела яшчэ звярнуцца да сакратарыята, да спадара Караулова, ці можаце вы яшчэ зараз анансаваць наступныя дзеянні, якія будуць, таму што сапраўды не ўсе былі у там каардынацыйнай радзе минулага склікання, да, і ці наогул каардынацыйнай радзе, як далей будуць праходзіць паседжанні, калі будуць створаны чаты, як будуць праходзіць выборы віцэ-спікера, таму што зараз у нас 2 віцэ-спікера, я так разумею, што працэдура будзе іншая, да, таму што раней спікерам станавіўся той, хто там, ну, адначасова абіраўся і спікер, і віцэ-спікер, і вось якія будуць далейшыя такія важныя крокі, каб ніхто нічога не прапусціў. Дякую. Дякую. Могу коротко отказать раз? Ну, калі коротко, то потому что у нас... Да, конечно. Значит, сёння ў першую чаргу будут выдалены делегаты КР3, доданыя делегаты КР4 у чат анонсового голосования, каб найхутчэй запустить процедуру выбора спикера, потому что уже дебаты отбылись, и зараз осталось техничное только подрыхтование. Ну и потом уже ближе до ночи будут додаваться делегаты КР4 у агульны чат, некаторые уже з іх ёсць, але трэба змяніць управление, так, потому что наш чат открыты, але писать там могут только делегаты Координаційної ради, и трэба будет змяніць налады, так, и трэба всех будет знайсці, потому что большинство людей анонимная. Ось, это так. А далее выборы, ну, это уже як будет пропонувать фракции, комиссию, группы 6 человек. Это тут уже feel-free. Нас это докладно у статуте не прописано, але правы такі ёсць, і мы будем их выконваць все жадания фракции. Ну, будем працаваць годна з статутом. Так, дякую за доведку. У нас еще 4 руки есть. Станислава Терентьева, Кольласка. Да, Станислава Терентьева, Насту, постараюсь быстро, не жду сегодня ответа, но хочется зафиксировать. Дорогие делегаты и делегатки, горячая у нас сегодня пятница. Еще когда были выборы, я подала жалобу в этическую комиссию КС на действия медиагруппы и получила ответ о том, что медиагруппа – это самостоятельная структура, и ее позиция не отражает мнение делегатов и делегата КС, но обществом, что логично, ее позиция воспринимается как связанная с КС. Мы опубликовали публичное заявление от фемгруппы, где задали вопросы и хотим получить на них ответ. Так что такое медиагруппа? Кому она подотчетна? Почему, если эта структура воспринимается в обществе как связанная с КС, если она использует имя КС, публикует свои позиции от его имени, почему она транслирует какие-то позиции, которые не сходятся или различаются, или не поддерживаются делегатами и делегатками КС. Не жду ответа сегодня, хочу зафиксировать, продолжу эту тему дальше в чатах публичных и не очень, и на нашем следующем заседании. И спасибо всем за встречу. Дякую великие за информацию. Так, наступный у нас от Светланы Шатилиной. Да, коллеги, я специально поглядела статут и хочу подсумовать то, что уже казала. У статуте написано, что роль спикера у координаційної працы секретарията заключаецца ў тым, што ён уваходзіць у раду фракцый разам з кіраўніком секретарията. Я поглядела, что у нас 8 фракцый, и мне падаецца, что тое, что я казала про професійныя навыкі і пра маральныя прынцыпы. Калі прафесійных навыкаў у папярэдняга спікера і папярэдняга кіраўніка секретарыята было дастатня, каб праінфармаваць усяго 8 кіраўнікоў фракцый, каб яны точна зналі, якая працэдура мае адбывацца, то, ну, мне падаецца, яны са сваімі абовязкамі ніяк не справілись. Другой пункт. Калі я казала пра маральныя прынцыпы, магчыма, гэта было зроблена наўмысна. І для мяне, напрыклад, гэта выглядае как тое, што зроблена было наўмысна, каб частына дэлегатаў, якія не малі вопыту і не малі часу на тое, каб зразумець самі працэдуры, тобто рэгламент я пачытала, але адкуль я маю знаць, што гэта адбываецца ў такі тэхнічны спосаб.
Калі вы сідаеце ў літак, гэта не значыць, што вы знаеце, як нажимаць усе кнопкі. Таму перад тым, як мы завершымся, я хацела бы падтрымаць Татьяну Мартынову, яка абсолютно слушна сказала, што гэта паседжанне мае скончыцца тым, што мы пазнаёмілись, і гэта вельмі адпавядальная палітычная адказнасць на кожным з нас ёсць, і нас слухаюць нашы выбарцы. І мы не можам рабіць так, каб выглядала гэта падкілімнай якойсь там падкавёрнай якойсь барацьбой. Таму давайте возьмем кожны на сабе палітычную адказнасць і зробім так, каб 80 делегатаў, от я бачу іх то 62, то 58, я нават не знаю, як калі іх 80 мае быць, тады мае быць 41, хто прагаласаваў за спікера. Калі не так, то гэта просто формат листика А4, где секретариат мог сказаць крок першы, крок другі, крок трэці. Вот тое, што я хотела сказаць. Дякую. Дякую вялікі. Ну, спадзяюся, яшчэ наперадзе у нас шмат часу, каб знаёміцца з усімі працэдурамі, якія у нас адбываюцца пры прыняцці рашэнняў, чаго мы якіх рэгламентаў прытрымліваемся. Таму адзінае, што ад сябе дазволю за ўвагу, што ну ўсё ж такі, калі у нас адбылося галасаванне па парадку дня, в якім прыняло ўдзел кворумная колькасць дэлегатаў і было прынята адпаведнае рашэнне, то мы кіруемся гэтым рашэннем, хаця, канешне же, падчас паседжання кожны мае права выказаць сваю незгоду з такім рашэннем большасці, там, уласнае меркаванне і так далей. Ну, гэта, конечно, права ёсць. Але рашэнне прынята. Так, і далей у нас ёсць 3 рукі. Мы працуем, коллеги, уже 2 гадзіны. Давайте применим той же самый принцип. 3 хвилины наперадзе для того, каб поднять руку. И после этого подводим рысу и завершаем только теми, кто поспел поднять руку для выступов у пункте «Розное». И зараз у нас Аліса Рыжыченко, калі ласка. Дзякую усім за сённяшняе паседжанне. У мяне кароткае пытанне да Яўгена Караулова. У якой якасці вы будете адказваць зараз еўрапейскаму выбару на нашы запады? У якасці каго? На кіраўніка камісіі па статуту, у якога скончыўся мандат да пачатку гэтага паседжання, як секратар першага паседжання, ці хто вы будете адказваць нам на наш запад, і ці будете вы з улікам таго, што вы ўжо не можете адказваць як кіраўнік камісіі па статуту, перадаваць гэтую справу і наш запыт далей наступнаму кіраўніку камісіі па статуту. Я таксама хочу выказаць сваю згоду з тым, што былі парушаныя працэдуры, шмат працэдур не прадугледжана нашым статутам, які зараз існуе, шмат шэрых зон, у які попадаюць дэлегаты, таму я прапаную стварыць працоўную групу, рабочую групу, каб закрыць з дапамогай юрыстаў, якіх дастатковая колькасць сярод нашых дэлегатаў, каб закрыць гэтыя шэрыя зоны, каб усе дэлегаты былі абаронены ад таго, што кожны трактуе статут вольна, як ён захочыць. Таму чакаю адказ ад Яўгена Караулова і дзякую усім за паседжанне. Дякую вялікі. Я могу коротко зараз адказаць. Так, добра. Па-першае, Аліса і еўрапейскі выбар, яшчэ раз выбачаю, што зацягнуўся адказы на ваше пытанне. Так, па-першае, мы ад камісіі пытанняў статута, і як вы правильно справядліва заўважылі, на що скончыла сваю працу, мы не маглі вам адказаць, таму што па правілах там, які прыняла агульнае паседжанне, да нас маглі звяртацца толькі структурныя адзінкі Коордынацыйнай рады. Вось, а на другое пытанне адказ будзе ад сакратарыята Коордынацыйнай рады 3, тому што ён яшчэ працягвае сваю дзейнасць да абрання кіраўніка сакратарыята 4-го склікання. Дякую вялікі за адказ. Так, тыя 3 хвіліны для падняцця рук ўжо выйшлі. Маем 4 выступоўцаў. На гэтым подводзім рысу. Апошнім будзе Михаил
Рубін, ён якраз сьогодні не выступаў. А зараз слово Татьяне Мартыновой, калі ласка. Дякую. Коллеги, я бы хотела наприконце уже сказать две вещи. Первое. Давайте мы со всеми политическими заявлениями от себя, вот мне вдруг захотелось, я решил как-то вот высказаться по какому-то поводу, вот я все к тем же детям. Допускаются ошибки, ну, то есть над нами будут ржать и даже заебатьки, понимаете, если мы будем вот так вот делать такого рода заявления, вообще, которые не проходят элементарную редакцию. Все-таки мы люди публичные, и давайте, ну, как бы с минимальным количеством потерь репутации мы обойдемся в этой каденции. Ну и мои наилучшие пожелания господину Колосу. Завтра у него первая лекция на новом рабочем месте. Я надеюсь, он подготовится к ней лучше, чем к сегодняшнему поседжению. И прошу заметить, что Мартыновые длинные руки будете врать. Доберусь до каждого. Давайте. Всем удачи. Дякую великий за повідомлення. Переходимо далі. Никита Забуга. Коллеги, я так по-житейски скажу. Глядите, час вельмі короткі жыццёвы. І вот мы уже 2 гадзіны сядзім, размаўляем, вельмі ўсе правільныя людзі, будучая эліта Беларусі. Але я что хотел сказать, что не трэба забывать, хто наш вораг. Бо яно ж прасцей тут подкусить один одного, там спадара Колоса подкусить, тут там задать ему пытание, но ж цяжэй подкусить Лукашенко, спланаваць аперацыю, зрабіць нешта карыснае. Таму 2 года у гэтым токсичном асяроддзі мне не хочется провести. Тому давайте больше концентроваться на принятии решений. У нас есть сегодня в руках, повторюся, вельмі добрый инструмент, яким треба користатися, больше ініціатив передавати. А праці усім хопить. Дякую, радий вас усіх бачити тут. Дякую великий за добрые пожелания. Дмитрий Щегельский, коли ласка. Вітаю. У меня питання і просьба до секретаріата дати зараз справку короткую по порядку формування комісій і групам міжфракційних. Тому що мені подається, що коли зараз гэта не відбудеться, то на наступне посідження буде ще раз не сказали, не проінформували. Дякую. Юрась, 10 секунд. Коротко, по порядку. Добре. Так, по-перше, у нас нема таких міжфракційних груп, ну, статутом такое не предугледження, хоча ніхто не забороняє там створити сумісні чати, це як пожадається. Другое, наконт формування комісії, ёсць тэчка, в якой все положення Координаційної ради, у тым ліку там есть положення об створенні комісію, я тады яшчэ раз продублюю, дашлю конкретно гэта положення, там прям прописана процедура створення комісії у межах Координаційної ради, там які умови, що треба зробити, каб створити. Дякую великий за адказ. Ну і далей, я думаю, праз кіраўніцтва фракцыі можна будет камунікаваць. І апошні выступ у другім пункту порядку дня от Михаила Рубина, калі ласка. Спасибо, Юрий, за слово. Я вот 2 часа слушал, к сожалению, был в движении, не мог активно принять участие, и возражу и Миките, и многим другим, которые неудовлетворенные остались этим первым нашим заседанием. А мне вот прямо получал наслаждение, мне прямо было приятно. Я уже 3-й раз в легислатуре Координационного совета, было очень конструктивно, всем огромное спасибо. И вот этот спор, который был, он нужен. Нам нужна парламентская демократия. Это же хорошо, это же нормально. Я когда вошел во 2-й состав совета, и когда у нас реально был трэш, реально были споры, я говорил, так это же правильно. Иногда обсуждение решений, и наши парламентские дебаты важнее, чем то решение, которое будет принято потом. Поэтому очень рад, со всеми буду работать в 3-м созыве. Я сегодня последний выступаю в общей части, но я не хотел, чтобы это было таким заключительным словом. На самом деле спасибо. И огромное спасибо, что у нас нету здесь хлопчиков, зайчиков, кодочек и так далее. Практически все подписаны своими именами реальными. Мы люди публичные, и для этого здесь собрались. Ну, чуть-чуть маленькая ложечка дегтя, пожалуйста. Даже те, которые под именем организации, при всех моей
при всем моем огромном уважении к миссии в Украине, давайте здесь быть все-таки как делегаты, как личности, как представители своих списков, а не организаций и каких-то ассоциаций, которые мы представляем. Я понимаю, мы работаем с этих зумов, с этих Google аккаунтов. Не забываем менять на нормальное имя. Еще раз огромное всем спасибо. Вот просто получил удовольствие именно из-за этих разных мнений, именно из-за этих спречек, из-за этих несогласий. Спасибо. Дякую, великий Михаил. Ну вот не дарма так потрапилось, что вы закриваєте эту серію виступів у другим нашим заключним питанні. Дякую, великий, за це позитивне слово. Я думаю, що більш за 2 години, які ми сьогодні провели разом, вони заклали таку добру традицію обміркування і, може бути, часом жорстких, може бути, часом таких гарячих, але, в принципі, згодні абсолютно з тим, що это значно лепш, чим калі ёсць абыякавасць і калі адсутнічае ўвогуле нейкі інтарэс да ўнутранай працы. І вялікае спадзяванне, што мы захаваем такую традыцыю. Ну і таксама у нас ёсць розныя пляцоўкі, дзе мы можам працягваць камунікаваць не толькі на агульных паседжаннях, якія, як правіла, праводзяцца раз на тыдзень па аўторках, хаця тут ізноў-такі, напэўна, будзе наша рашэнне, як новым дэлегатам будзе больш зручна, хіба што будзем ставіць на галасаванне, але буду рады бачыць всіх і наступны раз, і спадзяюсь, што ўжо мои паўнамоцтвы ведучого паседжання на этом будуць завершаны, так як нагадаю, што мой мандат толькі да моманту выбора спікера Координаційної ради. Дякую великі всім за сьогоднішній уділ. Живе Беларусь. Дякую, живе вічно. Живе вічно. Живе. Живе, до побачення. Живе вічно.